Пам-пам-пам. Видик. Все, я таки подъезжаю, там крама. Я поворачиваю налево, бачу, ну, на скрыжаванні, бачу, Мгм. что там стаіць даішнік, ён у гэты момант кагосьці тармозіць. Ён тармозіць машину, Мгм. і я такі, ёкарны баба, одной рукой поворачиваю руль улево, ну, ты потому что я поворачиваю. Другой пачынаю цягнуць рамень, і тут бачу, что злева яшчэ адзін стаіць. А ён уже нікога не Спаун. тармозіць. Ну, спаўніцца, ну, так, спаўніцца злева. І там літаральна, ось там у секунду я просто паспеў, не паспеў зачапіць, я просто тыпу на плячо неяк так зачапіў, Мгм. каб было бачна, што рамень ідзе ось так уздоўж нібыта цела, нібыта ідзе ўздоўж самай шыі. І ўсё, я так прычапіў яго і рулём такі даварачваць на паркоўку крамы, а ён яшчэ глядзіць на мяне. Я праважаю позіркам, і я на яго гляджу, думаю, ну ты што? такі падазроны тип. Ну, машина, дзякуй Богу, не выглядае зусім, ведаеш, як Рыдван, на якім 100% няма ні тэхагляду, няма нічога, і можна спакойна тармазіць і да чаго-небудзь дакалупаешся. А такія звычайныя, ну, сярэдняга класа, ну, не сярэдні клас, так просто машина, якая просто не гнілая, Мгм. ну, радзей, ну, шмат радзей спыняюць. Так что вось такая гісторыя у мяне адбылася. Троху, я тебе скажу, адреналінчик, потому что, па-першае, бы со старта это быў бы штраф за рамень, і ніхто не замінае яшчэ і за тэхагляд уляпіць зверху. Ну, то бок, со старта можна рублей 50-60 было заляцець. Ну да. А у мяне яшчэ і вісіць, яшчэ не прыйшло паведамленнями. Я бачу, як мяне сфоткала камера хуткасці. Колькі дзе там можна ляцець, каб патрапіць на эту камеру, я вось это ніяк не магу Так зразумець. самае дзіўнае, так, а ведаеш, на якія трапляюць камеры звычайна? Калі ось ты 50 кіламетраў едзеш 90 там ці 100, ну, знакі, ну, там звычайна на трасе 120 абмежаванне для легкавых аўтамабіляў, і ты просто едзеш свае там 100, там 90, а потым рэзка які-небудзь адрэзак дарогі, дзе там Ремонт. 80, і ўсё. Ну, і просто такія 80 просто пасярод дарогі. І ты можаш просто прозяваць. І мяне, ну, бываюць, я думаю, што кожны кіроўца пацвердзіць такія выпадкі бываюць, калі ты едзеш такі, знак быў, а колькі там было? Ведаеш, ты на усялякі выпадак ты тармозіш до 90, потому что, ну, звычайна абмежаванне ці 120 на трасе, ці 90 такое, ну, типу, сярэдняя, да, сярэдняя тэмпература у больніцы. І ты на усялякі тармазіш до 90. Хрен яго ведае, што там будзе за знак. Яшчэ на трасе, яшчэ на дарогах бывае, што ёсць такія, мяне вельмі раздражняюць такія кіроўцы, это на МКАДе такія. Значит, усе едуць 90. Ну, напрыклад, там другая паласа, третья паласа, ну, третья хутчэй, там хутчэй часцей едуць і больш за 90. Гэта звычайна паласа для тых, хто спяшаецца. А вось другая паласа, ну, звычайна 90. І людзі там плюс-мінус едуць 90. Ну, так, типу, першая паласа для тых, хто там ці аварыйка, ці вялікі габарыт, ці, ну, нешта такое, да? Ну, для небаракаў нейкіх. Другая для нормалёвых. Звычайных людзей. Ну, для таких, для нормісаў. Вось трэцяя, гэта ўжо для нормальных дарослых дзядзяў і цёцяў. І такая сітуацыя бывае, што ты едзеш па гэтай другой паласе, едзеш 90, і тут рэзка знак. Да? Ну, то бок, знак паказвае, што хутка будзе то самае, будуць здымаць, будзе здымач. Вось, а на МКАДе іх часта, але, ну, не зразумела, не кожны ж кіламетр не панатыканы, але яны стаяць. І ёсць катэгорыя людзей, якія такія едуць 90, бачаць знак 90, і яны такія, зразумелі, лепім 80, ты і ў тормоз. Разумееш? Ёгар, ты ж едзеш 90, працягвай ехаць 90, а яны такія на всялякі выпадак скідуе десятку. Яны, пэўна, ў іншы бок думаюць, што гэтыя радары круцяць. Ну, можа, мне нехта тлумачыў, што, ну, ты ж разумееш, не ва ўсіх там можа быць спідометр дакладна паказвае. Не ўсе ведаюць, што, напрыклад, ну, абмежаванне 90, гэта значыць, што за 90 цябе не пасадзяць у турму, да? То бок там можна, ну, там 95 ехаць, 94, ну, ты самы. Камера, яна не зрэагуе на гэта. А вось наколькі важны гэтыя 3-4 кіламетры ў гадзіну зверху? Наколькі ты хутчэй даязджаеш?
За камеры агулам Ну так. это псіхалагічны момант, калі ты на працягу некалькіх гадоў ездзіш па трасе, ведаеш, что ты па ёй едзеш дзве ты сеў такі ў машыну яшчэ 2 гадзіны, ты ведаеш, што табе трэба ехаць 2 гадзіны, і аднойчы калі ты крыху хутчэй паедзеш, ты нібыта адчуеш, што ты ты прыехаў, не змяняецца умовы, гадзіну 50. так ты зразумеў, што розніца паміж 120-90 на адлегласці на адлегласці ў 100 км ты сапраўды прыедзеш раней. Ну так. То бок калі на трасе стаіць абмежаванне 120 і ты едзеш 120, а нехта едзе 90, 100, ты нашмат хутчэй за яго прыедзеш. Вядома, што як бы і небяспечнасць павялічваецца, і адказнасць павялічваецца, але ўжо з часам, калі шмат ездзіш, сапраўды неяк прасцей да гэтага ставішся, і праўду гаворыць, што якраз такі шмат аварый у тых, хто пачынае верыць у сябе, у такіх кіроўцаў, якія якраз такі ўжо навучыліся, ўжо адной рукой круцяць гэта ўсё, і так бывае, што нешта там уже і на знакі могуць праз раз глядзець, тыпу, тут ж я ж тут езджу 10 гадоў, што вы мне будете распавядаць, я ж веду, як гэты светлафор працуе, што ён ось секундачку ў гэту мяне яшчэ ёсць час, каб праскочыць, все гэты моманты, а потым не праскочыў і ўсё. Вось, таму што якраз такі тыя, хто толькі вучыцца, яны больш пільна сочаць і за знакамі, і за дарогай, і за хуткасцю, таму якраз такі яны менш за ўсё і трапляюцца ў аварыі. Вот нейкая такая статыстыка ёсць. Вось. Што ты яшчэ пра дарожныя знакі і пра дарогі распавесці? Не ведаю. Тут наш спакайней ездзіць на вёсцы. На грудку? Тут рух, зусім іншы рух. Так. А яшчэ ў мяне ёсць досвед, я калі набываў машыну 2 гады таму, яна перад тым, як зняць яе з уліку, яна лічылася за... атрымліваюцца баранкі, а баранкі это у нас уже Брэсцкая вобласць, это Брэст, это адзінка, знак аўтамабільны, это самая адзінка. І значыцца, што было? Было ў тым, што я вось тыдзень недзе ездзіў з гэтымі нумарамі былога гаспадара, так, у Мінскую. Мы так дамовіліся, мы там прыехалі, хацелі пераформіць, а гэта хрэновіна, там так бывае, што раз на паўгады яна не працуе, яна якраз не працавала тады, калі мы сабраліся перафармляць аўто, машыну, што ты купляеш вось раз у 5, 10, 15 гадоў, і вось і кожны раз, як я яе набываю ці прадаю, нейкая хрень здараецца. І вось тут просто база ДАІ не працавала цэлы дзень, і зразумела, некае перафармленне, не зняць нумары, не павесіць транзіты, нічога гэта не можа зрабіць. А так гэта ж баранкі, то я ж не магу там тусавацца таксама. Вось, і мы дамовіліся, я напісаў распіску, і ён мне даў машыну са сваімі нумарамі, а я ему там грошы. Дык што я хацеў сказаць пра што? Пра тое, што я чуў нейкае як гэта такое стаўленне нейкае да сябе грэблівае з боку менчукоў. Это без жартаў, я заўважыў, што мне пачалі сігналіць, мне ніколі ніхто не сігналіць, а тут з немінскімі нумарамі, калі ты на светлафоры затупіў на секунду, там ужо ты што? Тыпу яны такі прыехаў сюды, что не ведаеш это самое, зялёны гарыць едь, это у вас там у вёсцы, можаш там 5 хвілін яшчэ стаяць на скрыжаванні, на конях на ваших на вазах ездзіце. Карацей, без жарту. Я заўважыў, што прям і мяне абганялі такі, паказвалі, што вось так тут трэба ездзіць хутка, і не скажу, што это прям часта, але ты вось 5 гадоў умоўна ездзіш, такога не сустракаеш, потым за тыдзень ты сустракаеш гэта 5 разоў, і гэта не выпадковасць, она не можа так просто выпадкова быць. Карацей, а яшчэ таксама цікавая, она таксама працуе і ў іншы бок. На мінскіх нумарах, калі едзеш па Новагрудку, тут я заўважаў,
якраз таки адваротнае, што грузінцы з 4 нумарамі Мгм. вельмі таксама любяць паказаць, што у нас тут таксама ўмеюць ездзіць. Могуць там і на горадзе, там умоўна, ну там дзе по адной паласе цябе могуць там, дзе абмежаванне 60, все едуць 60, цябе абагнаць просто Мгм. па сустрэчнай Далей паласе. ехаць 60. І далей ехаць 60, але яму трэба было быць перад табой. Мгм. Я, ну ок, добра. Халера, гэта Ну, так. столькі псіхалагізму ў гэтых узаемаадносінах незнаёмых людзей у розных жалезных гэтых. Ну просто Вазах. трэба разумець, што часцей за ўсё это кіроўцы BMW. Яшчэ не ўсе Людзей- BMW згнілі. Так, Нарэшце. так. Але паваротнікі дакладна ва ўсіх адключыліся ўжо даўным-даўно. Ніводны BMW-шнік. Я толькі аднойчы бачыў BMW-шніка, які выключаў паваротнік. Слухай, недавно такую бачу навіну відэа дакладней, як у мінску Мгм. на скрыжаванні яседзіны касманаўтаў. Якраз такі вадзіцель BMW 57 гадоў пераблытаў педалі і збіў мужчыну з дзіцячым вазком, з 5-месячным дзіцём. На тым самым просто на пешаходным пераходзе пераблытаў педалі, так стаіць машына. Ён так сказаў. Ну так, але выглядала так, нібыта ён вось мэтанакіравана пагнаў і вырашыў улупіць у мужчыну з Ну ён з коляскай. рэальна яго там можа там адцягнуўся увагу і не заўважыў, ведаеш такія. Ну там ці можа яго коробка гэта аўтаматычная, што там можна было пераблытаць, я па праўдзе не магу зразумець. Ну, карацей, што ён замест тормаза пачаў ціснуць газ. Ну і збіў дзіця, збіў гэтага мужика, здаецца, жывы, але дарэчы не глядзеў, што там было далей, там все потрапілі ў бальніцу. Вось просто што ты узгадаў BMW і у мяне адразу узгадалася гэта. Не, Ну, ну просто я, такая конечно, думаю, что страшная. это больш стэрэатыпы, напэўна. Напэўна ж ёсць нейкая статыстыка, якая будзе сведчыць наадварот, што ўсё ж таки усе кіроўцы усіх марак аўтамабіляў трапляюць у ДТЗ, але ж ну нейкае сваё назіранне, що нейкі сапраўды. Ёсць просто маркі аўто, ці можа гэта клас аўто, дзе кіроўцы крыху такія даволі нахабныя. Это заўважаецца у кіроўцаў дарагіх аўто, асабліва там які-небудзь рэндж-роверы ці яшчэ нешта, яны часта спяшаюцца. Ну тыпу, ну напрыклад там пад'ём па мкадзе наверх такі, ну ведаеш, Мгм. пялёсткі, калі падымаешся по кругу на это самое наверх на эстакаду. І там бывае так часта, што злева, то бок это заўсёды адзін рад, і бывае, што злева ідзе як бы дарога шырэй. Гэта на той выпадак, таму што гэта паварот, дарога, хуткасць, іншы раз кагосьці можа занесці, каб у цябе было месца для манёвра. І вось і гэта лічыцца такі дадатковае месца, што каб ты не ўваходзіў на хуткасці 90 км у паварот, які там шырынёй 2 метры, да? Ці там 3 метры роўна пад твою машыну, там зразумела, што ці трэба скідаць хуткасць до 10, каб не ўляцець нікуды, ну ці бокам, як у камп'ютарных гульнях, просто бокам уздоўж этого бардюра ляцець і тыпу, бардюр мяне накіруе як трэба, нормально. І вось бывае, што якраз па гэтай месцы людзі спяшаюцца людзі, яны вось там аб'язджаюць, то есть там можа стаяць корак з 30-40 машын на пад'ём, а яны вот едуць па гэтай па лініі, за лініяй вось людзі спяшаюцца. Так, я гляджу, ты паказваеш нам здарэнне. Ну так. Па папярэдняй інфармацыі 57гадовы кіроўца BMW адцягнуў увагу ад кіравання і адпусціў педаль тормазу, у выніку чаго аўто пачаў рух на чырвоны сігнал светлафора. Ось так. Ён распачаў спробу спыніць машыну, аднак не справіўся з кіраваннем і наехаў на пешаходаў. Па словах кіроўцы, ён пераблытаў педалі. Вось. І дзіця, і бацьку, я так разумею, яго даставілі ў бальніцу. Што там далей было, пакуль што невядома. Што-то нейкае пераблытаў педалі. Ну, выглядае так, што нібыта гэта нейкая новая BMW, таму хутчэй за ўсё там уже які-небудзь аўтамат. А калі гэта аўтамат, наколькі я ведаю, у іх адна педаль. Так, там няма тормозов, не выдумляйце ерунды. Это ж BMW. І навошта там увогуле паваротнікі, я таксама не зразумеў.
Ну, типу, там есть такая тема, что сучасное аўто, я не супер іх разбіраюсь, я просто нейкія такія урывачная інфармацыя, урывачныя веды, что калі машина стаіць, яна сама по сабе не пакосціцца. То бок, калі просто машина механіка, ты калі ставіш на нейтралку, калі ты стаіш, напрыклад, пад гарой, ці на гары, пад ухілам, ты пакоцішся. А калі ты у аўтаматаў ты не пакоцішся, ну то бок ты будешь стаць на месцы, нават калі ухіл даволі высокі. То бок, калі ён скажу, што ён там адпусціў тормоз і ён паехаў, ну тыпу что-то не тое то такая. То бок, хутчэй за ўсё ён ціскануў ўсё ж такі на газ. І вось пытанне толькі застаецца ў тым, з якой мэтай ён ціскануў на газ. Ці ён сапраўды мог тупануць. У мяне бывалі пару выпадкаў у жыцці, калі я такі нешта я што нарабіў. Ну тыпу нешта не павярнуў, затупіў, не туды паглядзеў і нешта такі, можа пару разоў за жыццё было, што праехаў на чырвоны, таму што такі тыпу нешта вось трэснула ў галаве, і ты такі, блядь, ужо і тармазіце, таму што на сярэдзіне скрыжавання ўжо няма ніякага сэнсу ўжо ехаць, і карацей, можа быць пару такіх выпадкаў у жыцці былі. Я ні ў якім разе не апраўдваю, я просто кажу, што ўсе мы людзі, і бывае, і калі там, напрыклад, які-небудзь дарога, цёмная ноч, пешаходны там пераход, няма нічога, чалавек ніяк сябе не абазначае, там, без так званого флікера, да, вядома, ніяк, а яшчэ ідзе які-небудзь дождж, просто, людзі, калі вы не аўтамабіліст, ведаеце, што вы лепш прапусціце аўто. Хутчэй за ўсё, кіроўца вас не ўбачыць, не таму, што ён мудак, не таму, што ён хреновы чалавек, там, ці ён хоча вас всіх пазабіваць, а просто таму, што ён можа сапраўды вас не ўбачыць, у этой цемры, і ці ўбачыць там позна, ці ўбачыць, паверце, ён будзе хутчэй за ўсё углядацца, глядзець, ехаць і глядзець, і не пераходзіць там нехта ў цішыні там дарогу у цемры. Калі вас заўважыць. Так, ён таму паддаць газу, каб дакладна вас збіць. Так што крыху з гісторыі по абарону кіроўцаў, што не ўсё там так проста. Прывітанне ўсім, як вы зразумелі, гэта відзік, выпуск номер 52. Я не зразумеў, як мы па выніку апынуліся ва ўсёй гэтай тэматыцы, з чаго ўсё пачалося, але пасля на запісе паглядзім. Гэта відзік, мы вярнуліся пасля паўгадовага, здаецца, перапынку, які павінен быў працягнуцца ўсяго 2 тыдні, але, як вы ведаеце, даволі складана сваім часам неяк у гэтым сучасным сусвеце яго планіраваць далей, чым на гэтыя 2 тыдні. Вось, мяне звуць Віталь, разам са мной у віртуальнай студыі са свайго хутара Рудзі. Прывітанне, Рудзі. Здарова, Віталь. Увогуле адбываецца вяртанне легенд, я лічу. Можна нават так відэа назваць проста. Легенды вяртаюцца. Кайф. Даруйце нам за такі пачатак пра аўтамабілі, каму не цікава. Каму не цікава, там будуць пэўна дзесьці ўнізе гэтыя, як не называюцца. Я ўжо ўсё забыўся, як рабіць, што пісаць, што гаварыць. Нормально. KFC босс, што там, кринж, што там зараз ты говориш, маладыя. Сігма. Так, там былі каментарыі, што дзяды пачынаюць гаварыць па тэме праз 15 хвілін. І тыпу не дзякуйце. Каментары такі будзе. Праз 20 хвілін. 20 хвілін уже дакладна прайшло. Дарэчы, калі мы ўжо загаварылі пра Сігму, давай перайдзем да першай тэмы нашага сённяшняга падкаста, якая тычыцца якраз такі кампаніі Сігма. Гэта такая кантора, якая больш за ўсё вядомая, пэўна, шмат якім энтузіастам, фотографам, тым, што вырабляе аб'ектывы для фотоапаратаў. Якраз, дарэчы, у мяне зараз аб'ектыў ад Сігмы 30 мм, глядзіць проста мне ў душу, і Сігма выпусціла самую
дарагую, але самую прыгожую, цікавую, незвычайную мыльніцу, якую я, пэўна, у сваім жыцці толькі бачыў, і я вельмі моцна захацеў яе сабе набыць, але ж зразумела, я гэтага не зраблю, таму што яна каштуе $2000, і гэта прыкладна тое, якім бы мог быць, як мне падаецца, фотоапарат ад Apple, калі б Apple ўсё ж такі калі-небудзь вырашыла зрабіць гэты фотоапарат. Гэта чаму я называю гэта мыльніцай, таму што прытым гэта поўны кадр 24,6 мм, але яна максімальна спрошчаная, максімальна адсутнічаюць нейкія знаёмыя большасці фотографаў стандарты, то бок тут няма ні раз'ёмаў пад навушнікі, ні гэтага, як ён называецца, башмак такі, гарачы башмак, на які ты можаш там цапіць усялякія святло знешняе ці, не ведаю, мікрафон прыцапіць. І дызайн у яе вельмі мінімалістычны і ў першую чаргу накіраваны, нават няма гэтага відэашукальніка, то есть такого вочка, якое ты павінен глядзець, каб штосьці бачыць. Ёсць толькі вось гэты экран. Выглядае гэта ўсё вельмі незвычайна. Дызайн мінімалістычны, 3 дюймы, 3 цалі дысплей, больш нічога няма, і кнопкі з хаптык-эфектам, то бок яны з гэтым, як то хаптык гэта калі Я не подкажу, я понять. Тактыльная аддача. Я просто забыўся, як гэта на нармальнай мове гучыць, а не па-ангельскі. Вось, і што самае цікавае яшчэ, што з'яўляецца у шмат якіх навінавых загалоўках, што у гэтай камеры проста няма слота для карты памяці. Для камер гэта незвычайна. Я б увогуле бы это самае бы забараніў гэтай карткі памяці. Это што за нулявыя увогуле? Як можна дагэтуль карыстацца нейкімі вось гэтымі? Вы бы яшчэ на дыскетах бы это самыя камеры рабілі. Слухай, для фотографаў і усялякіх відэографаў яны патрэбны, таму што ты адну карту памяці на 256 гігабайт там наздымаў, запісваў чаго-небудзь, у цябе здымкі працягваюцца, ты дастаў, паклаў, пачаў записываць на нейкую новую картку. То есть, то бок для тых, хто здымае шмат за одну сесію, для іх гэта, зразумела, патрэбна. А тут няма магчымасці мяняць гэтыя карткі вось просто так шыбка, і тут 230 гигабайт убудаванага SSD, што больш падобна да смартфона якога-небудзь, хаця 230 тоже даволі цікавая лічбы. Ёмістасць сапраўды неяк дзіўна, тыпу такі. Калі мы робім ужо нейкі зусім нестандартны фотик, давай яшчэ і памяці, каб месца было дзіўна. 230 і все. Вось, таму на гэтых 230, пакуль ты ўсё гэта не скінеш сабе куды-небудзь на комп ці ў сацыяльнай сеткі ці куды-небудзь у облака, можна зрабіць 14 000 здымкаў у фармаце JPEG, 4300 здымкаў у фармаце RAW і каля 2,5 гадзін відэа запісаць у фармаце 6К у раздзяляльнасці. Не памятаю, правильно па-беларуску? Раздзяляльнасці 6К, і яна зроблена так, каб здымаць табе было... Раздзяляльнасць такі, тыпу 6К, 4, 8, не, 6. Хутчэй за ўсё для таго, каб гэта як-то стабілізацыя на постпрадакшане у цябе выглядала больш прыгожа. Усё гэта робіцца. Таму тут ёсць аўтафокус, які, зразумела, як у сучасных смартфонах, ён там знаходзіць твары людзей, можа зразумець, што там котка дзесьці ў кадры знаходзіцца ці сабака. Тут убудаваныя колеравыя профілі, то бок табе не патрэбна нават потым неяк апрацоўваць гэтыя здымкі у Capture One или ці ў Adobe, там не фотошопе, а вельмі цяжка ідзе. Так, у Lightroom. Вось, яно убудаванае сюды, і гэта лічы, што такі вельмі крутая мыльніца,
якая арыентавана на людзей, я не ведаю, на якіх-небудзь інстаграм-інфлюенсераў, у якіх ёсць шмат падпісчыкаў, якія могуць рабіць сабе здымачкі, не замарачваючыся потым усялякімі постапрацоўкай, просто адразу ў камеры зрабіў, скінуў у сабе на тэлефон і там сацыяльныя сеткі хуценька размясціў. Выглядае яна суперскі якраз такі для таго, каб нейкім чынам яе дэманстраваць у сваіх сацыяльных сетках. І каб табе ўсе зайздросцілі, таму што гэта насамрэч штосьці, ну, такое даволі незвычайнае. Вось. І ў яе, дарэчы, ёсць такі з незвычайнасцей маленькі дысплей. Вось побач з вялікім дысплеем справа знаходзіцца кнопкі кіравання, і над гэтай радыяльнай кнопкай знаходзіцца дысплей, які адлюстроўвае розную інфармацыю карысную там пра ISO, якое зараз, якая там дыяфрагма, все такое, і там ты гэта ўсё пераключаеш. Не зусім гэта выглядае зручна, па праўдзе кажучы, таму што калі ў цябе проста на корпусе ўсё гэта намалёвана, ты гэтай круцёлкі круціш, то неяк зручней зусім гэтым арыентавацца, але ў дадзеным выпадку зрабілі так, яно выглядае клёва, прыгожа, гэта хочацца памацаць, гэтым хочацца пакарыстацца, але напраўдзе наколькі гэта будзе зручная штука, я не ведаю, таму што звычайныя фатографы, якіх, дарэчы, запрасілі на эту прэзентацыю, якім гэта ўсё паказвалі, яны засталіся ў разгубленасці, таму што яны не прызвычаіліся бачыць такі просты фотоапарат за такія вялікія грошы, таму што ён літаральна лічыць, што point and click, табе тут не шмат трэба чагосьці настрайваць, наладжваць, і каштаваць гэта ўсё будзе $2000, выйдзе у красавіку 25-го года. Пакуль што я шмат якіх аглядаў апроч там першых уражанняў не бачыў. Кажуць, што больш падыдзе гэта менавіта для фатографаў, але без вось відэашукальніка, фотошукальніка, відарыса шукальніка, які звычайна тут размяшчаецца, гэта, ну, выглядае даволі цікава. Вось, дарэчы, як гэта ўсё у дзеянні будзе выглядаць. Слушай, ну яна сапраўды кайфова выглядае, такі бруталізм, да, як это там называецца, ну, калі вострыя формы, нічога лішняга, такая вельмі сучасная тэхніка. І ты кажаш, ведаеш, мне пытаецца, я разумею, для каго гэта. Это для тых, хто хоча сабе высокаякасную камеру, але пры гэтым не хоча разбірацца ў мільёне кнопак і налад, якія ёсць у сучасных камерах. Я таму што калі вось мне далі паспрабаваць гэты Canon EOS RP, карацей, нават я чалавек, які больш-менш нешта сяку, я такі цявлю, што гэта? Навошта тут 300 кнопак? Што з гэтым усім? Я просто хачу фоткі прыгожыя і прыгожыя відэа, разумееш? Зрабі мне прыгожа, ну так. Зрабі мне прыгожа. Вось мне падаецца, што яна якраз такая, што ты плаціш умоўна, ну, канешне, не тыя же 1000 ці $500-600, колькі там кажа. Яшчэ, як я разумею, 2000 гэта яшчэ і без аб'ектыва, да? Ну, так. Да, там яшчэ аб'ектыў будзе ласка яшчэ. Столькі же накруціце, ці як там хочаце. Так гэта самае, это тыпу ты набываеш сабе нешта дарагое, то бок ты чалавек, які можа себе дазволіць фотик, но не хоча разбірацца з мільёнам налад і мільёнам кнопак. То бок ты не прафесіянал, але ты вельмі хочаш вельмі якасную тэхніку. І ты вось набываеш сабе вось такі фотик, на якім умоўна можна пакруціць, выбраць фільтрык, і ён дасць тебе картинку там 6К, і вось табе 230 гигабайт таму, што гэтых фоток роўна павінна хапіць для того, каб ты зняў сабе влогавае відэа, ці адфоткаў прыгожа нейкі там situation і выклаў гэта ўсё ў Instagram ці яшчэ якую-небудзь сацыяльную сетку. Ну,
Ну так, па праўдзе кажучы, тут наладак хватае, калі ты хочаш замарочыцца, то у цябе Але ёсць яны такая тебе не мажлівасць. пужаюць, тыпу, ты возьми так. просто фотик там, ну, сабрать, там одна круцёлка вот гэта і з відарысікамі таго, што на гэтай круцёлцы можна рабіць, яна меня пужае. Ну, на звычайным фотику. Там 15 напэўна. Я такі, я бачу камеры, я бачу, значит, ну, відарыс маленечкі камеры, відарыс маленечкі фотика. Всё астатняе меня пужае. Я не знаю, што гэта. А разбирацца? А на халеры мне разбирацца? Я просто хочу сфоткаць. Зрабіце мне, чтобы я сфоткал, и все. Ці зняў відэо. Так што гэта магчыма ёсць логіка. Просто што 2000 гэта сапраўды для... Ну так, не для сярэдніх падкасцераў беларускамоўных. Занадта танно для нас. Згодны. Вось. І я б так, карацей, я б сабе такой, конечно, не набыў. Нават калі былі Я думаю, што нават калі баксаў. Нават калі б мне былі б грошы, я б хутчэй за ўсё роўно бы узяў нешта прасцей. Якія сабе задачы павінен перад сабой ставіць, каб купіць такі фотик за 2000. Калі я б за 2000 я б ужо браў што-небудзь прафесійны, ўжо разбіраўся бы, як гэтым карыстацца ўсімі яго плюшкамі, фішкамі. Ну гэта калі ты збіраешся з гэтым рабіць штосьці сур'ёзнае, у сэнсе там неяк прафесійна контент ствараць, нейкі прадакшн. Ну так. Вось, гэта камера прыкольная, будзем зычыць ёй хоць якога-небудзь поспеха і сачыць за водгукамі на яе. Даволі цікава, што такія дызайны ўвогуле з'яўляюцца і што вось такая прыгожыя рэчы, яны ўсё часцей і часцей трапляюцца ў нейкім такім шырокім продажы. Не ведаю, наколькі шырокім будзе гэты продаж, але выглядае сапраўды крута. А вось што не выглядае крута, гэта, калі ты памятаеш, Конечно. У нас відзік трымаўся на гэтай штуке, про якую ты зараз будзеш распавядаць. Мне падаецца, што вот гэта штука... Напишите ў каментарі, калі хто здагадаўся, пра што мы зараз будзем расказваць. Мне падаецца, колькі існуе відзік, мы пра гэту хреновіну, мы распавядалі, як яна з'яўлялася, як яна выйшла, як яна занядбалася, як яна пагарэла ідэя. Ну так, і мы лічы, што записываем гэты выпуск менавіта дзеля таго, каб расказаць, што нарэшце гэта штука памерла афіцыйна. Ну, афіцыйна яна памрэ толькі... Вып'ю стоячы і не чукай. Так, толькі 28 лютага. Кампанія Humane абвясціла аб спыненні продажаў свайго носнага, насімага дэвайса AI PIN. Большая частка кампаніі будзе ўжо прададзена кампаніі HP, якая робіць прынтэры, хутчэй за ўсё больш вам вядомая. І прададуць яны яе за $116 мільёнаў. Усе існуючыя прылады спыняць працу 28 лютага і яны перастануць падключацца да сервераў кампаніі Humane. І улічваючы, што асноўны функцыянал ён якраз такі быў завязаны на гэтым серверы, то зараз можна будзе з дапамогай гэтага дэвайса толькі паглядзець зарад яго батарэйкі ад 28 лютага. Калі хто не памятае, гэта дэвайс, які дазваляў сабе на далонь праецыраваць карцінку у даволі маленькай непрыгожай раздзяляльнасці. Гэта... рукі карэлы, то зусім бяда. Карэлымі рукамі не ўпэўнены, што табе ўвогуле гэта патрэбна, але гэта быў своеасаблівы AI-дэвайс, які павінен быў забіць смартфоны і даць магчымасць людзям менш глядзець у экраны, больш глядзець сабе на далоні і голасам размаўляць са штучным інтэлектам. Замест таго, каб адзін раз уключыць экран і паглядзець, колькі там часу, трэба было спытаць у штучнага інтэлекта, а колькі там часу, ён табе праз 5 секунд адказаў бы, што вось столькі-то і столькі-то. Вось, гэты дэвайс, ён афіцыйна памірае, і гэта фінальны акорд для аднаго з самых няўдалых тэхналагічных запускаў апошніх гадоў. AI PIN быў прадстаўлены з вялікай помпай, калі вы памятаеце. Яго дэманстравалі на сцэне TED. Мы таксама ў падкасце пра гэта расказвалі і даволі
дзіўна для нас было тое, што тады там дэманстравалі і цяжка верылася ў поспех гэтай прылады. У прынцыпе, здаецца, мы не асабліва былі далёкія ад ісціны, але, пэўна, усе разумелі, што шансаў у гэтай штукі выжыць даволі мала. Вось. Пасля выхаду ў красавіку 24-го года, лічы, што амаль год прайшоў, як шмат, прылада атрымала даволі знішчальныя агляды ад тэхнічных экспертаў, і такі папулярны блогер MKBHD, як его зовут, Маркус Браунлі, ён называў гэта найгоршай прыладай, якую ён калі-небудзь у сваім жыцці аглядаў. А гэта такі даволі уплывовы, скажем так, тэхнаблогер. Той, якога ты глядзіш, якого ты нам паказваў неяк. Цемнаскуры хлапец там нейкі. Так. Цемнаскуры хлапец, у якого там больш за 10 мільёнаў падпісчыкаў, штосьці такое. Вось, функцыі адключыць 28 лютага перастануць працаваць званкі, паведамленні, AI-запыты і доступ да воблака. Дадзеныя будуць выдалены, карыстальнікам рэкамендуецца спампаваць свае фотаздымкі, відэа, нататкі да моманту адключэння. Так што, калі сярод нашых слухачоў ёсць, зразумела ж, я ўпэўнены, што ёсць тэхнаэнтузіасты, якія валодаюць гэтым дэвайсам, то спампуйце ўсё, пакуль гэта ўсё не будзе выдалена, калі штосьці там у вас, зразумела ж, было. Таксама будзе абмежаваная праграма. Даруй, а там сапраўды ў тэксце напісана карыстальнікі ў множным ліку? Ён не адзін? Ну, могли ему просто отправить смс-ку ему и все. Ты послухай, ну, карацей, давай там, спампуй, все. Не, ну, слухай, некалькі дзясяткаў тысяч ўсё ж таки людзей набылі гэтую штуку сабе, таму што, ну, маглі сабе гэта дазволіць. Вось, і будзе абмежаваная праграма вяртання сродкаў, то бок там у межах 90-дзённага акна вяртання ад даты, калі адправілі вам дэвайс, можна будзе вярнуць грошы за яго. І HP набывае кампанію за 116 мільёнаў, што яна за гэтыя 116 мільёнаў в прынцыпе атрымае. Яна атрымаюць аперацыйную сістэму CosmOS, Космос, на якой працаваў гэты дэвайс, завязаны на воблака, больш за 300 патэнтаў, якія звязаны з адлюстроўваннем інфармацыі на далоні з дапамогай праектара, інтэрактыў, як ты увогуле з гэтай прыладай нейкім чынам працаваў, а таксама увесь тэхнічны персанал кампаніі Humane. Яны перайдуць працаваць у HP, і тыя самыя заснавальнікі, ну, усе кампаніі, яны могуць капаць, фарбаваць сцены, могуць наслаць вам дах на этой самой. То бок взяли, просто купили людей у компании. Даруй, все, это так будет. Жартулечки. Да, я, до речі, спробую... Вось ён. Вось ён і ёсць тут. Імран Чдурин. Гэта дядьку я памятаю, да. Ну так, са сваёй жонкай яны, у прынцыпе, і былі стваральнікамі ўсяго гэтага. Так, яны двух былі. Да, яны былі, прадстаўлялі гэты дэвайс. У відэа памятаю іх двух. Так, гэта насамрэч самая незапамінальная і нецікавая прэзентацыя дэвайса, якую можна было зрабіць. Яны зрабілі безэмацыйная. І па выніку яна запомнілася тым, што яна якраз такі была вось такой незапамінальнай. Якай. Presentation, до рэчы. Ну, добра, тут гэтага, пэўна, не будзе. Вось, і гэтыя заснавальнікі, Імран Чаўдры разам са сваёй жонкай, яны у мінулым, дарэчы, працавалі на Apple. Яны таксама пераходзяць працаваць у HP, дзе яны будуць кіраваць новым аддзелам. Гэты аддзел называецца HP IQ. IQ менавіта тое IQ, дзе пра розум ідзе гаворка. І будуць займацца інтэграцыяй штучнага інтэлекта ў прадукты HP.
і уяві сабе ты такі увесь круты стартапер, які збіраецца зрабіць рэвалюцыю на рынку там насімых прыладаў, штучны інтэлект, вось усё гэта выпусціў свой дэвайс нейкі цікавы, незвычайны, і потым табе прыходзіцца ісці ў HP і дадаваць штучны інтэлект у прынтары, лазерныя, струйныя, усе гэтыя чорна-белыя. Ну, на самом деле, это еще не самый благий вынік гэтай усей гісторыі. Яны маглі абанкруціцца, застацца там вінны мільёны долараў каму-небудзь, і ўвогуле магло ўсё хреново скончыцца. Яны яшчэ нават умудрыліся мала того, што працаўладкавацца, яшчэ нейкія там грошы атрымалі за продаж таго, што яны нарабілі. Ну, хутчэй за ўсё, яны з гэтых грошай нічого не атрымаюць, там інвестары падзеляць усё, што нейкім чынам, што там інвеставалі. Вось, першапачаткова, дарэчы, Humane спрабавала прадацца за 1 мільярд долараў, але гэта ўжо, калі з'яўлялася ўпершыню гэтая навіна, гэта выглядала, што надта шмат яны на сябе бяруць, і 116 мільёнаў па выніку у 10 разоў менш, лічы, што гэтая цана іх продажы апынулася. Вось. У прынцыпе, гэта ўсё. HP цяпер будзе ствараць на аснове гэтых тэхналогій нейкую сваю інтэлектуальную экасістэму. Не ведаю, наколькі надоўга затрымаюцца гэтыя людзі у HP. У прынцыпе, ім далі, пэўна, нейкую вольнасць, далі цэлы аддзел, у якім яны могуць там штосьці даследаваць і спрабаваць вынаходніцтвам нейкім займацца, але улічваючы тое, наколькі смелымі яны былі ў стварэнні сваёй прылады і наколькі гэта думка, можна сказаць, абагнала час, у якім мы жывем, ці можа проста абагнала сусвет, магчыма, ім трэба было ў паралельным сусвеце нарадзіцца. Ну, я не ўпэўнены, тым самым, дзе не прыдумалі смартфоны. Ну так, дзе ў людзей няма рук, ім толькі голасам даводзіцца размаўляць. Вось, карацей, наколькі надоўга яны затрымаюцца ў HP, я, па праўдзе кажучы, не ўпэўнены, таму што амбіцыі у іх, мне падаецца, нашмат больш, чым можа прапанаваць для рэалізацыі кампанія HP. Вось. Ну, ці гэта сучасная Астап Бендер, які проста нешта выдумляюць, нешта ўсіх награваюць, грошы толькі зарабляюць. Это самае. А ну, у мінулым годзе у нас, наколькі я памятаю, была яшчэ другая гісторыя з падобнай прыладай, рэбітам, так? Ну так. Памятаеш? Ну, мы, конечно, не рыхтавалі нічога на эту тэму. Цікава просто, што наколькі як у іх справы ідуць, ці нашмат лепш у іх справы зараз у параўнанні з Human AI і гэтым айпіном. Ну, падаецца, што ніякіх навін пра тое, што там зачыніліся, закрыліся, я не бачыў. Дарэчы, вось, глядзі ты. Яны яшчэ жывыя, яны яшчэ штосьці робяць. 6 дзён таму Рэбіт прадэманстраваў. Ну, дядька той, вон той дядька злева, як бы яшчэ ўжо не зусім жывы. Такі крыху яго жыццё ўжо это пашматала з гэтым рэбітам. Вось, ну, карацей, калі штосьці па іх будзе цікавая навіна, калі яны закрыюцца, прададуцца, то мы абавязкова да іх таксама вернемся і раскажам пра іх лёс, што з імі па выніку здарылася. Потому что это, видишь, это як наши проекты, мы их, яны при нас нарадзіліся, мы их песцем, мы их зрасцілі, мы их гадавалі. Таму цікава назіраць і за іх сканчэннем, і за этими мукамі, агоніямі, у якіх іх это трасе. Вось, і апошняе, пэўна, што я хацеў пра вось гэты тэхналагічны наш блок навінаў пагаварыць, гэта тое, як кампанія Apple чарговы раз сваіх кліентаў, пакупнікоў кінула, як гэты прыём называецца, калі ты так цераз плячо? Праз сцягно. Праз сцягно. Ну,
пэўна Ну, працягну. ці расцягну. Ну, як це правильно? Ну па Ну, выніку у мяне просто ёсць іншая форма, але яна мацерная, таму я не буду гаварыць. ну слухай, у нас падкаст для дарослых здаецца, таму Ну не ёсць трэба. про такі выраз кінуць праз хуй. Нічого собі, я такого ніколі не чуў. Не чую, ну вось ёсць. Карацей, навіна заключаецца ў тым, што Apple пачала адключаць функцыю Advanced Data Protection для карыстальнікаў iCloud у Великабрытаніі. Гэта, ну, здаецца, чаму для нас гэта можа быць цікава, гэта Великабрытанія, iCloud нейкі, што там могуць, нейкі Advanced Data Protection, але гэта пра тое, як заканадаўства у развітых краінах, якія знаходзяцца на нейкай перадавой вось гэтага заканадаўчага працэсу вакол прыватнасці юзерскіх даных, яно ідзе па шляху большага кантролю за вашымі дадзенымі, і нават не тое, што большага кантролю, а лічы, што яны напрамую патрабуюць бэкдора да вашых дадзеных, мець магчымасць вашыя дадзеныя нейкім чынам расшыфраваць. ADP — гэта такая комплексная сістэма шыфравання, якая забяспечвае максімальны ўзровень абароны дадзеных карыстальнікаў у iCloud. Калі ADP Advanced Digital Protection уключана, дадзеныя шыфруюцца з дапамогай канцавога шыфравання end-to-end encryption. То бок толькі карыстальнік з адпаведнымі ключамі доступа, вы, карыстальнік вашага айфона, можете расшыфраваць інфармацыю, якая захоўваецца ў вашым iCloud. Фотаздымкі, нейкія бэкапы, дакументы, все, што там палажылі, дадаткова зашифравалі. Я скажу, что у мяне без гэтых IPD все мои нотатки, которые я сам себе пишу, так само могу расшифровать только я. Потому что ты на паперцы робишь. Там никто не зразумее, что там написано. Это каракули, это записки, это вар'ята, могу зразуметь, расшифровать только я. Вось, і калі гэта функцыя ўключана, то нават Apple не мае доступу да гэтых дадзеных, яны просто не могуць іх расшыфраваць. І гэта працавала, пакуль у Великабрытаніі не прынялі новы закон аб бяспецы ў інтэрнэце Online Safety Act, які дазваляе ўраду патрабаваць тэхнічныя магчымасці для доступу да зашыфраваных дадзеных. Крытыкі называюць гэта чорным ходам, бэкдорам для дзяржаўнага шпіянажу. І наколькі я памятаю, брытанскі абком, ён нават патрабаваў, каб была магчымасць не толькі да брытанскіх юзераў такім чынам падключыцца, умоўна кажучы, а да ўсіх юзераў па ўсім свеце. Хутчэй за ўсё гэта матывавалася тым, што ну мы ж там з тэрарызмам боремся, мы павінны дзейнічаць па ўсім свеце, і калі нам хтосьці не спадабаецца, мы павінны... Мы бы хацелі залезть у кішэнь любому усамі, які сядзіць у Афганістане з Apple, і там праглядаць, што ён там робіць. Apple, зразумела ж, прагнулася таму, што Apple заўсёды прагібаецца, яна прагібаецца у Кітаі, яна прагібаецца ў Великабрытаніі, у США, паўсюль, дзе гэтага патрабуе заканадаўства. Такая палітыка Apple. Яны падкрэсліваюць, што не могуць прадастаўляць функцыі, якія супярэчаць мясцоваму заканадаўству. Важна адзначыць, што карыстальнікі з Великабрытаніі, якія ўжо ўключылі ADP, змогуць працягваць карыстацца гэтай функцыяй, але новыя карыстальнікі ўжо не змогуць яе актываваць. Гэта рашэнне ілюструе вось такі складанае становішча тэхнічных кампаній, якія вымушаны балансаваць паміж абаронай прыватнасці сваіх карыстальнікаў, тых, хто непасрэдна набывае ў іх дэвайсы і на каго яны ў першую чаргу павінны арыентавацца, той, хто ім грошы плаціць, і выкананнем патрабаванняў мясцовых законаў аб бяспецы і нагляду за інтэрнэтам, за нейкай лічбавай сферай. Вось, таму нягледзячы на тое, што Apple на працягу ўжо шмат, апошняга дзесяцігоддзя дакладна, яны пастуліруюць сябе як самай прыватнай, самай бяспечнай там экасістэма дэвайсаў, не толькі адзін дэвайс, там iPhone, а цэлая экасістэма дэвайсаў, экасістэма
лічбавых сервісаў. Калі ім становіцца на хвост, то яны даволі хутка перастаюць вось гэтым самым бяспечным быць і ідуць на супрацу з заканадаўчымі органамі той ці іншай краіны. Таму ведайце, што ў гэтым свеце толькі Рудзі з яго нататкамі на паперцы У поўнай бяспечнасці. так. Не, ну карацей, глядзі, у чым як бы я магу зразумець логіку. Логіка першая ў тым, што ўсё ж такі яны, як ты кажаш, пастуліруючы пра бяспеку, яны ж маюць на ўвазе, што сусед Вася не стыбдзіць твае які-небудзь хакер, ну тыпу, і з гэтай логікі, што дзяржава ўсё ж такі не злачынец, у нейкім шырокім сэнсе, да? Сферычная дзяржава сферычная дзяржава ў вакууме, так, яна як бы не злачынец. І таму як бы гэтыя пастулаты фармальна не парушаюцца. Тыпу, што дзяржава ж па логіцы не хоча вам нашкодзіць і не будзе нібыта гэтым займацца. Рандомнага чалавека так просто глядзіць яго фотаздымкі. Ну, трэба даставаць, так, і рагатаць усім аддзелам. Вось, а па-другое, вось ты кажаш, добра, яны пачнуць біцца з брытанцамі. Брытанцы адрубяць Apple-ам усё. Я сабе уяўляю, тыпу, Apple такі. Узяць на одну руку тых, хто адмовіцца карыстацца Apple з пытанняў бяспекі ў Брытаніі, да? Колькі іх там? 100 000 астатніх. І ўсіх астатніх, колькі у Брытаніі жыхароў? 80 мільёнаў, у Англіі, напэўна, там больш пытанні, да? 80 мільёнаў, не, 100. Пра Брытанію усю цалкам. Там пра Брытанію, якую? Нават з Аўстраліі? Пра гэту? Не пра садружнасць. Я не ведаю, колькі там насельніцтва. Напрыклад, хай будзе 100. 80-100 мільёнаў. Так, слухай, давай карыстацца штучным інтэлектам. Задаваць пытанні. То бок, наш цябе больш не задавальняе, да? Google мяне больш не задавальняе. Великабрытанія. Так, зараз паглядзім. Так, якім ты карыстаешся, пакажы нам. Вось гэты, якімі адмовіўся са мной працаваць, таму што я знаходжуся ў Беларусі, пайшоў. Яны ўсе вялікую савецкую энцыклапедыю чытай, калі хочаш нешта даведацца. Так, дакладна. Так шмат. Глядзі, ўсяго-то 67-68. Так вось, возьмем адсотак людзей, якія прынцыповыя, твітарскія, якія там вось гэтыя супраць штучных інтэлектаў, супраць там правоў, якія ўвесь час гэта самае ушчамляюцца. Ось на одну руку і колькі там карыстальнікаў? Мільён, напэўна, некалькі мільёнаў, не будзем гаварыць дзесяткамі, я думаю, што некалькі мільёнаў карыстальнікаў Apple, тэхніка Apple у Великабрытаніі. І каго ім прасцей пазбавіцца? Нейкіх вось гэтых левых лібералаў ці некалькі мільёнаў карыстальнікаў у прынцыпе. Я просто намагаюся упэўнены, што нікога яны ў прынцыпе ўвогуле не пазбавяцца, і гэта будзе мець нейкай зусім незаўважныя наступствы для іх продажаў. Просто будуць ведаць, з-за таго, што яшчэ гэта навіна так шырока разляцелася, яна гучала ў СМІ на працягу там некалькіх тыдняў пра тое, што з такімі загалоўкамі, што Великабрытанія просіць бэкдор, то бок лічы, што ключы ад любога iCloud па ўсім свеце. Вось, зразумела, гэта крыху не так працуе, але ж гаворка ідзе хутчэй пра рэпутацыйныя вось такія нейкія страты, чым пра штосьці больш сур'ёзныя, пра нейкія канкрэтныя лічбы. Вось. Як бы тое, што дзяржава будзе ўвесь час намагацца знайсці больш шырокія магчымасці для таго, каб тут пытанне, як гэта ўсё называць, ці сачыць, ці мець магчымасць ўзяць патрэбную інфармацыю ў патрэбны момант, да, то бок. І зразумела, што яны заўсёды будуць да гэтага намагацца. І як бы
пытанне як гэта з гэтым усім працаваць я не ведаю чтобы я рабіў калі я быў кіраўніком Apple мне сказали ну ты типа ці давай нам доступ ну типа ну ідзі продавай свае тэлефоны ў іншым месцы і ўсё на гэтым скончыцца я не ведаю як бы я як кіраўнік бы з гэтым працаваўся і што я рабіў я забіраў інфармацыю про тое давайте подлічым колькі мы згубім і колькі мы набудзем колькі мы набудзем рэпутацыйных напэўна калі мы адмовімся будзем біцца з этой судовай з урадам Великабрытаніі колькі мы набудзем рэпутацыі і ці зможам мы яе канвертаваць у нейкі прыбытак ці што мы ці застанемся крыху згубім і это самых ну затое заробім ці хаця б застанемся на нейкім фінансавым узроўні які зараз і маем ну так павінка ўсё гэта упіраецца ў тое як гэта канвертыруецца у жывыя грошы якія ты заробіш за карпорацыя сядзіць і толькі дбае пра ваш то як вы себе адчуваеце ваш комфорт і каб вам усё было добра і будзе толькі за гэта перажываць да мы людзі з людзьмі так не дзейнічаюць у вас толькі і то у вельмі малых лакальных нейкіх групах тыпу сям'і і то далёка не заўсёды так працуе а вы хочаце каб нейкая прыватная кампанія якая збудавана на логіцы заробку грошай будзе больш за вас перажываць за ваше же это самае становішча то таксама неяк так хопіць пра Apple гаворыцца давай пяройдзем да самага цікавага гульнявога блока наших навінаў конечно можа ты што-небудзь хочаш расказаць давай можам пачаць частку з твайго давай я бачу што ты таксама там хацеў нешта і ты простым сказаць калі мы гаворым простым можам пачаць простым у стым зараз пачаўся фестываль дэмак это такі даволі вядомы у іх фестываль у адрозненне ад шмат якіх іншых часта там нешта праводзяць па жанрах па выдаўцах па яшчэ чымсьці ёсць дэмак і гэта не проста што яны паказваюць што вось глядзіце у нас які у нас ёсць дэмкі менавіта пад гэты фестываль шматлікія розныя розныя распрацоўшчыкі выкатваюць і у першы раз даюць у доступ нейкія дэмы сваіх будучых праектаў якіх дагэтуль ці дагэтуль не было ці толькі ў нейкі вызначаны момант іх паказваюць я праглядзеў цэлы спіс па-перша это ўсё будзе доўжыцца з 24 лютага то бок якое там у вас число глядзіце вось 24 лютага яно значыцца пачалося скончыцца 3 сакавіка то бок усяго тыдзень шмат часу не шмат часу штосьці пачаць тут тыдзень рыхтуюся каб спампаваць потым тыдзень рыхтуюся каб пагуляць я ўсё разумею ось так что в прынцыпе добра што гэта дэмкі хто апантаны хто гэта любіць я дэмкі не ўспрымаю там навошта мне это нейкія абрэзаныя часткі эмоцыі я лепш чакаю потым ужо ўсё адразу пагляджу можете паглядзець я бы не сказал что там супер не я праглядзела спіс не сказал бы что нешта супер цікава ёсць хазан я памятаю мы гэтых хазан глядзелі з табой трейлер калі глядзелі адзін з нейкіх там шоу-кейсаў ці Xbox ці каго я быў гэты хазан і там нават крыху ўразіў там нейкі зусім там экшн прыгажэнейшы быў вось шмат нейкіх незразумелых інды-праектаў яшчэ нешта я ў першую чаргу хацеў бы сказаць только про тое што ўпершыню пакажуць выкацяць дэмку да таго самага рэмейка першай готыкі про які ўжо даўно ідзе гаворка яго вельмі даўно ўжо робяць і вось выкацілі дэмку да першай готыкі яе можна там знайсці пагуляць нібыта гадзіна гульнявога часу у яе закладзена вы гуляеце не за безыменнага героя які быў у асноўнай у арыгінальнай гісторыі а гэта будзе як я зразумеў просто асобна створаная невялічкая гісторыя невялікі пролог за асобнага героя я зараз скажу як яго за асобнага героя на імя Антон
Ну, хай будзе Антон, але ён не раз. Ну Антон таксама не раз. Не раз нешта ён. Карацей, за это дядьку, то бок гэта не за безыменныя героі з арыгінала, за якога мы гуляем. За некага дядьку, то бок асобна створаная кампанія будзе на гадзіну, можете пагуляць, паглядзець. За яе, за праходжанне гэтай дэмкі за 100% дадуць дасягнення, якое можна будзе без якога нельга будзе атрымаць 100% дасягненняў, калі выйдзе асноўная гульня. Вось такі момант, так што вам это для тых самых задротаў, якія вельмі любяць выбіваць соткі 100 achievements. Хаця я спадзяюся, яны гэту дэмку тады пакінуць туды, таму што сабе ўявіць чалавека, у якога хвароба, яму ўсё трэба закрываць на 100%, ён набывае гульню, праходзіць. Застаецца адна ачывачка, а ты ў дэмку не гуляў, а ён, як? Ідзі, і ўсё, у чалавека інсульт, прыступ, інфаркт мікарда, ось такі рубец. Ось, можа, дэмку яны, напэўна, ўсё ж такі пакінуць. Што мы ведаем? Готыка 1 рэмейк. Па-першае, яна робіцца вельмі даўно. Ужо ў 19 годзе ўжо была на яе была дэмка, але там такі дзіўны момант, што гэта, як бы так можна сказаць, была дэмка зроблена, плей-тэст, як так называлася. Яна была зроблена не столькі, каб паказаць гульню, яна была зроблена для таго, каб выклікаць эмоцыі і выклікаць фідбэк у геймераў, каб зразумець, што ім трэба. То бок яны, значыць, там гэта іспанская кантора Alchemy Entertainment, яны цалкам складаюцца з людзей, якія не працавалі калісьці над готыкай, таму што это ўжо гульні ўжо 25 гадоў умоўна, то бок там не ўсе у жывых, можа, ўжо ёсць. Гэта маладыя, але тыя, хто гуляў калісьці. Гуляў, гэта фанаты, то бок аматары вялікія серыі, вось яны сабраліся гэта ўсё рабіць. І калі яны пачалі рабіць, яны як бы задаваліся пытаннямі, а што нам з гэтым усім рабіць? Як? То бок мы проста возьмем і перацягнем графіку, ці можа нам усё ж таки прайшло 25 гадоў, давайте можа крыху там зменім баёўку, таму што баёўка ў першай готыцы гэта там таксама свае, это як з KCD2, Kingdom Come Deliverance, там ёсць нюансы, да, не самая звыклая, не самая звычайная, самая такая класічная баёўка, да якой трэба яшчэ прызвычаецца. Тое самае і ў готыцы, і я скажу, што, напрыклад, баёўка мяне дакладна адпужвала ў свой час ад готыкі, она такая там своеасаблівая, і там не толькі баёўка, там і кіраванне, там трэба націскаць кнопкі, каб нешта ўзяць, падпаліць, там каб паходню дастаць, падпаліць, там трэба тое зацісні, гэта ўверх, гэта ўніз, карацей, такі поўны экспірыенс паглыблення ў гульню. Яны задаваліся пытанне, а што з гэтым рабіць? Ці нам узяць, просто это ўсё перацянуць, ці цалкам змяніць, але калі цалкам гульню зменіш, ты разумееш, там старыя фанаты адразу ж на вілы пасодзяць, скажуць, вы што там, афанарэлі ўсе? І вось яны зрабілі такі крок, яны зрабілі зляпілі нейкую такую нейкая дэмку, выпусцілі, прывезлі на нейкі там фестываль гульнявы. Гэта яшчэ было до 20-х гадоў, таму да ковідныя часы яшчэ людзі збіраліся. Былі нармальныя, так. Была нейкая магчымасць гэта ўсё паказаць, і людзі паглядзелі і пачалі даваць сапраўдны фідбэк. Вось гэта гаўно, гэта нармальна, гэта цікава, гэта не цікава. І вось на базе гэтага яны зрабілі нейкія высновы, сказалі, вось гэта будуць там слупы, на якіх будзе стаяць наша гульня, гэта мы пакідаем, гэта мы выкідаем. Вось і ўсё, гэта был 19-й год быў. А зараз, дай Бог здароўя, 25-й. Вось, увесь час яны гэта нешта рабілі, і вось выйшла нарэшце дэма, і наколькі я разумею, што рэмейк вельмі блізка па справаздачах. Яны гаварылі, у іх там быў навагодні віншаванне класічнае, як там бывае, проста відэа, і яны там сказалі, што як плануецца, умоўна, там летам 25-го. То бок у першай палове 25-го года будзем так больш шырэй возьмем. Так што
ад дэмкі мы недалёка, пэўна, ад поўнага рэліза. Так што аматарам, канешне, зайдзіце, паглядзіце, што ён там нарабілі з вашай готыкай. Ну, я дэмку глядзець не буду, але, ну, я гульні не аматар. Я, калі яна толькі з'явілася, я не гуляў, я пачаў гуляць, паспрабаваў пагуляць ужо пазней, калі пагуляў больш такія, не сучасныя, ну, крыху больш тэхнічна лепшыя, чым готыка, там, праз 5 гадоў, праз 6 гадоў пасля рэліза. І мне было, ну, цяжкавата. Нешта яна мне, карацей, не зайшла, яна яшчэ своеасаблівая, з такой, і атмасфера там своеасаблівая, і дыялогі, і геймплей, то бок, такія гульні, у якіх яна ці табе заляціць вось на 100% ты станеш фанатам, ну, ці яна табе не зойдзе, і вельмі складана з ёй нейк пасябраваць нават з другого ці з трэцяга захода. Ну, такая гульня. Вось, і у мяне будзе шанс паглядзець на класіку, я спадзяюся, у прывабным, не толькі візуальна, але і геймплейна вобразе. Можна будзе паглядзець і ацаніць класіку. Тым там сюжэты там моцна не змянілі, ўсё тое ж самае застаецца, гэты купал, шахты, туды скідваюць гэтых самых зняволеных, гэтыя зняволены там здабываюць выкапні, каштоўныя там рэсурсы, потым там нешта адбываецца, там ідзе вайна з оркамі, а пад гэтым купалам адбываецца там нейкае, ну, не паўстанне, ну, там нейкія, ну, там бяруць уладу ў свае рукі і пачынаюцца там розныя прыколы. Так што сюжэтна яны нічого не змянілі. Адзінае, вось я кажу, што для дэмкі яны ўзялі, прыдумалі асобную гісторыю, каб не паказваць нейкія самыя спойлеры ці не паказваць, што будзе ў самой гульні. Вось, так што зайдзіце, паглядзіце. Ну, зразумела, я паўтаруся, што акрамя готыкі там яшчэ спіс на 100 плюс гульняў будзе і Саласта. Сёння на відзіку, не сёння, это для вас у іншы дзень. У апошніх гульнявых навінах на канале Відзік, ну, якія выйшлі, ёсць пра РПГ Саласта 2. Гэта будзе такая ролевая гульня, тактычная, ізаметрычная, карацей, як Baldur's Gate 3. Ну, выглядае яна вельмі падобна. Таксама там D&D Dungeons and Dragons, гэтыя самыя правілы, усё там візуальна, яна неблага выглядае. Больш другая частка кажа, што першая была нібыта неблагая, а тут яны прям усё перарабілі, усё цалкам это самае. Карацей, яна па якасці там у 2-3 разы будзе перасягаць арыгінал. Вось, так што паглядзелі навіны, і гэта ж дэмка будзе таксама ў Steam. І нейкія там яшчэ былі дэмкі, але я ўжо зараз... таксама будзе дэмка ў Steam на Sanctum, таксама гульню з навін некалькі выпускаў таму. Пра яе мы распавядалі, там пра такі жахлівік. Таксама дэмка з'явілася. Так што зайдзіце, паглядзіце, можа быць што-небудзь з вашага спіску жаданага. Ёсць дэмка, і вы зможаце, перад тым, як марнаваць вашыя грошы, вы зможаце паспрабаваць, памацаць нешта. Змарнаваць свой час. Змарнаваць свой час, каб не змарнаваць потым свае грошы. І яшчэ больш часу. І больш часу. А яшчэ час, які ты змарнаваў на тое, каб зарабіць грошы, якія ты змарнаваў на тое, каб змарнаваць час. Да што гэта? Боже мой, які жах. Нешта так простым, там ты пра Амазон. Да, давай я простым, пакуль мы ад яго далёка не дайшлі. З'явілася на мінулым тыдні даволі цікавы допіс Ітана Эванса. Гэта адзін з былых віцэ-прэзідэнтаў Амазона. Ён, у частнасці, быў віцэ-прэзідэнтам Prime Gaming. Калі ты не ведаў, у Амазона быў і ёсць, напэўна, зараз Prime Gaming. Гэта... А Prime Video гэта ж таксама іх. Так. Тыпу магазіна... Ну, так. Ну, Amazon Prime гэта іх агульная там падпіска, і потым яна, я так разумею, можа разбівацца на некаторыя... Ну, у іх там проста, што, як я разумею, там у адной падпісцы ёсць і кіно, і гульні. У іх ёсць гульні, якія можна там лезть не на тэлевізары гуляць адразу. Не ведаю, таму што мне это асабліва даступна не было, і як бы патрэбы такой не было. Я ўвогуле ў вочы это не бачыў. Ну, добра, давай яшчэ 10 хвілін гэта абмеркуем туды.
Хто з нас больш гаротны, да? Я ўвогуле тэлевізора не было, я глядзеў у сцену. Кавёр. Маляваў сваю Хаця, можа, дывана на сцяне ў цябе не было. У мяне, дарэчы, у мяне быў, но у мяне не такі цікавы быў, не так шмат узораў. У мяне з нейкім ціграм быў. Не ведаю, не класы. А ён тоненькі быў, да? То бок не класічныя дываны. Ну, такі тоўсты, што ведаеш, грубы, які там, а такі пакрывала какое-нибудь, штосьці такое, ну. А у майго суседа над ложкам, ну, суседу па лашчатцы, быў, у іх вісеў, значыцца, з нейкім сюжэтам, з нейкай ледзь не 1001 ноч, там нейкі прынц на кані, ці не на коне, нават на алені, і там типа з дзяўчыны, здаецца, з нейкім там тыпу ляціць. Ты што, ты нешта такое памятаеш? Прынц на коне з дзяўчынай? Ну, прынцу не ў сэнсе не заходняй еўрапейскі прынц, а прынц у сэнсе Мухаммед там з Багдада. Ну, тыпу, нейкае ўсё такое, нейкія ззаду Багдад нейкія. О, пайшла клас. Такое ў мяне дакладна было. Вось гэтыя тыгры ў цябе былі? У мяне быў канкрэтна другі, але вось гэта я памятаю, адкульсьці я гэта памятаю, не ведаю, адкуль дзесьці яно яшчэ было. І вось такі, здаецца, штосьці такое было, не ведаю, чаму гэта было так папулярна. Але вось гэта я недзе пра гэтыя дываны чытаў, ведаеш, дзе я чытаў гэта, здаецца, чытаў у Солженіцына про это Иван один день Ивана Денисовича, я карацей не памятаю, як там дакладна называется это апавяданне. Ну, про ГУЛАГ. І там нехта адзін, здаецца, гаварыў, што ён нехта у дыялогу, і мяне так стала цікава, што ён нехта адзін другому гаварыў у дыялогу, што у яго ёсць ці то станок, ці нехта яму прапанаваў, это часы пасля вайны, рабіць, ездзіць па вёсках і рабіць вось гэтыя дываны. Тыпу, нейкім чынам гэта карцінка, вось гэты дрыс нейкім чынам наносіцца на тканіну, і ледзь не гэта можна было рабіць неяк на выездзе якім чынам. Вось я памятаю, у кнізе гэта было, я звярнуў увагу і падумаў, вау, тыпу, вось нейкія простыя людзі, мы на такое не ведалі, маглі зарабляць тым, што вось яны недзе там ганялі і рабілі вось гэтыя, ну, не дываны ў шырой, не вось гэтыя таўстатканныя, да, ну, класічна. А вось як ты кажаш, вось гэтыя просто тканінка, там нешта там такая пакрыць нешта, і вось яны наносілі тут на тое сам нейкім выявы. Як гэта, я паняцця не маю. Ну, здаецца, што гэта было максімальна небяспечна праз якую-нибудь хімію, якую яны наносілі. Што можа быць, гэта і рабіць нельга было, ну, у прынцыпе. Ну, как ці памятаю нешта такое. Дык вось, пра Амазон. А мы пра ГУЛАГ. Як гэта робіцца, я не разумею. Гэта ўсё праз цябе, штосьці ты там зноўку ляпнуў, і мы пайшлі глядзець дыванкі. Карацей, былы віцэ-прэзідэнт Prime Gaming Ітан Эванс падзяліўся гісторыяй у сваім LinkedIn пра тое, чаму Amazon, нягледзячы на свае велізарныя рэсурсы, велізарныя памеры, не змагла канкурыраваць са Steam. Калі ты не заўважыў, я гэтага дакладна не заўважыў, але Amazon намагалася канкурыраваць са Steam і намагалася рабіць гэта на працягу 15 гадоў. Не, я разумею, хто намагаецца, гэта ЕГС. Ну, там так, ты гэта заўважаеш. Яны намагаюцца. Да, мы гэта бачым, як геймеры, мы гэта бачым. Вось, Эванс напісаў, што кампанія, якая у 200, што прынаймней у 200 разоў большая за Steam, не змагла яго перамагчы і пацярпела паражэнне. Ён кажа, што вось яны 15 гадоў спрабавалі са Steam канкураваць, але ніводная кіроўная каманда, якая развівала гэты напрамак, яна не змагла дабіцца поспеху, не змагла разгадаць нейкі сакрэтны код, які дазваляе Steam быць такім паспяховым, а ніхто не можа яго з гэтага рынку ПК-геймінга спіхнуць. І паказвае гэта то, што ён нам тут расказвае, што нават калі на працягу 15 гадоў такая кампанія, як Amazon, намагаецца штосьці рабіць, не факт, што з гэтага атрымаецца штосьці
добрая по выніку можа нічога ў прынцыпе не трымацца. Галоўнае, пра што тут расказвае Эванс. У Amazon было 3 спробы стварыць канкурэнта з тым. У першую чаргу яны набылі і спрабавалі маштабіраваць кампанію Reflexive Entertainment. Потым яны стваралі уласны магазин гульняў праз Twitch. Калі ты памятаеш, на Твічы ў нейкі момант з'явілася магчымасць побач з вакенцам, дзе гуляе нейкі стрымер, там можна было націснуць кнопку і купіць нібыта гэтую гульню, у якую стрымер. Нормальная ідэя, насамрэч. Ну так, але яна не выстреліла. Яна даволі хутка, наколькі я нават не заўважу, як яна знікла, як яна памерла, я ўжо пэўна той момант перастаў глядзець Twitch. І апошняя спроба гэта быў запуск свайго стрымінгавага сервіса Luna. Калі ты памятаеш, гэта штосьці падобнае на гугловую стадыю. І таксама асаблівага поспеху у гэтага стрымінгавага сервіса не было. Итан Эванс заўважае, што былі няправільныя дапушчэнні. Amazon меркавала, што карыстальнікі Twitch натуральна будуць купляць гульні у іх магазине, але гэта аказалася памылкай. Яны прыходзілі глядзець, як людзі гуляюць, але яны не хацелі самі гуляць. Блин, сука, сапраўды, вельмі, я зараз падумаў, дзіўна прадаваць гульні тым, хто іх не набывае, а прыходзіць на Twitch, каб на іх глядзець. Каб яны хацелі іх набыць, яны бы іх набылі, а не прыходзілі бы сюды глядзець, да? Такая логіка. Ну так. Таксама яны моцна недаацанілі з тым. Эванс прызнаўся, што яны не разумелі, што з тым гэта не проста магазин, а сацыяльная сетка, бібліятэка і трафейная шафа адначасовая. ЕГС дагэтуль гэта не зразумела. Так, мы ж прадаем гульні, а мы іх ніхто не купляе. Мы іх бясплатна аддаем. Мы нават бясплатна аддаем. Прыходзьце. Вось, і яны недаацанілі моц звычак. Кампанія пераацаніла значэнне свайго памеру і заўважнасці, бачнасці, недацаніўшы сілу ўжо існуючых карыстальніцкіх звычак. Калі ў цябе вялікая бібліятэка ў стыме, у цябе там усе ачыўкі, усе сябры, нейкія, з кім ты гуляў у онлайне, за шмат гадоў накапілася. І ачыўкі мала што гульнявыя, ачыўкі супольнасці розныя, там усё, што даюць, розныя там узнагароды са столькі гульняў там. Там шмат чаго, там спраўды, як сацыяльная сетка выглядае. І вось гэтая недаацэнка карыстальніцкіх звычак, нейкіх карыстальніцкіх сувязяў, яны палічылі, што мы такія вялікія, мы ж Amazon, мы просто укінем шмат грошай, пакажам геймерам, што ў нас можна купляць грошы, і ўсе просто да нас пойдуць. Але ніхто не пайшоў, таму што ўсе ўжо прызвычаіліся да стыма, і ён быў больш заахвочваючым, і зараз, пэўна, з такім з'яўляюцца для карыстання сабой. Якія ўрокі для бізнеса з гэтага ўсяго можна было вывесці, што перш чым пачынаць пісаць код, рабіць 15 гадоў рабіць нейкія спробы увайсці на рынок, ствараць нейкія праекты, укідваць велізарныя мільярды грошай, перш чым гэта пачынаць рабіць, трэба ўсё ж такі зразумець нейкія сапраўдныя патрэбы карыстальнікаў. Сапраўдныя патрэбы карыстальніка не ў тым, каб купіць гульню і потым ведаць, адкуль яе скачаць. Калі ты захочаш спампаваць адкуль-небудзь, ты просто пойдзеш на торренты. А з тым ён не проста прадае гульні, ён для цябе стварае экасістэму. Там ёсць і навіны, і гэта супольнасць, дзе ты смешныя мемы і моды, і яшчэ чаго там, і водгукі. Да, просто неверагодная колькасць усяго. Таксама трэба правяраць свае дапушчэнні. Базавыя гіпотэзы пра паводзіны карыстальнікаў, вывучаць сваю аўдыторыю. І рашэнні павінны грунтавацца на дадзеных, а не толькі на інтуіцыі. Цяжка ў гэта паверыць, але з аповеда вось гэтага Итана Эванса вынікае, што нейкай такой даволі глыбокага вывучэння рынка яны насамрэч не праводзілі, нейкіх вялікіх даных у іх не было, і вось была толькі інтуіцыя, што мы можам зрабіць тое ці гэта, і верагодна гэта выстраліць. Вунь там Google уже пачаў рабіць сваю стадыю, давайте і мы пойдзем у стрымінгавыя сервісы, за гэтым будзе нейкая будучня. Цікава, што ў той жа час, калі Amazon пацярпела вось гэтую няўдачу на працягу 15 гадоў, Epic Games Store таксама
павялічвае колькасць сваіх карыстальнікаў да рэкордных лічбаў у апошнія часы. Amazon усё яшчэ мае падпіску Prime Gaming, якая сёлета прапаноўвае такія гульні, як Bioshock 2 Remastered. Пэўна, я не ведаю чалавека, які яшчэ ў гэта не згуляў. І Deus Ex Human Revolution. Але яна так не Моя змагла... павага. Ну, так. А ёсць гульні з нулявых? Ну, больш. Новае што-небудзь. Але вось гэты Prime Gaming так і не змог стаць значным чымсьці для гульцоў на рынку лічбавай дыстрыбуцыі гульняў, і з тым да гэтай пары займае па праву, пэўна займае вось такую дамінуючую пазіцыю на рынку продажу гульняў для ПК. І пакуль ён застаецца такім лагодным і добрым для геймераў, для нас, то гэтаму можна, пэўна, толькі парадавацца. Калісьці я баюся, што з тым Габен прадставіцца, загавее душой, і яго дзеці прададуць кампанію, і які-небудзь тыпу Ітана Эванса, эфектыўны менеджер, прыйдзе высмоктваць больше грошай з аўдыторыі Стыма, і тады ўжо можна будзе шукаць штосьці новае, пэўна, для нейкі новы прыстанак для геймераў. Ну да, будем спадзявацца, што з'явіцца новы Габен, які выратуе гульнявую супольнасць, ён так з'явіцца. Такія людзі нараджаюцца раз у стагоддзе. Ну, то бок, яно як павінна. Адзін Габен прадставіўся, а другі Габен нарадзіўся. То бок нам прыйдзецца яшчэ пачакаць гадоў 30. Ну, як у тым меме. Это самае яшчэ што... Ну, сапраўды, ўсё выглядае, што логіка ў іх была простая, што вось калі на адной вуліцы ёсць адна крама, мы паставім там сваю краму, і да нас таксама прыйдуць людзі. Ну, тыпы Слухай, ўсё. гэта як у Польшы з жабкамі, калі проста цераз дарогу, ну, жабкі гэта такія convenience store, маленькія магазинчыкі, дзе папіць, паесці штосьці можна ўзяць гатовае, не гатовае, нейкія прадукты мінімальныя, там бытавая хімія, папіросы, вось. І такіх жабак на адной вуліцы іх можа быць там некалькі. Ну, зразумела, таму што яны яшчэ працуюць па такой схеме, што жабка ўвогуле это тыпу франшыза, і ты можаш адкрыць сваю жабку, і ты па сутнасці там як... Ну, карацей, добра, пра гэта вельмі доўга расказваць, але гэта вельмі падобна на нейкую піраміду, дзе па выніку зарабляюць усе, твае супрацоўнікі зарабляюць, уладальнікі франшызы жабка зарабляюць, пастаўшчыкі. Акрамя цябе. А ты так, ты працуеш увесь час і па выхадных нават працуеш, таму што ў Польшчы ў нядзелю, да прыкладу, нельга, каб быў адкрыты магазин, гандлёвы нейкі гандэлак, толькі калі гэта твой магазин, і сам кіраўнік гэтага магазина за дырэктара за касай стаіць, тады ён мае права працаваць. Вось. На гэтым яны, пэўна, і... тыпу, ён сам вырашыў, што ў нядзелю яму боженька дазволіў, сказаў, ну, табе можна. І тады ты можаш. Не, ну, там, іншых ты не можаш прымусіць працаваць. Ну так, заканадаўча ты не можаш гэта рабіць. Ну, нават калі ты прымусіш, ці прапануеш ім вялікія грошы, ты проста не можаш, таму што заканадаўча ты павінен быць у гэты дзень закрыты. Не павінен працаваць. Вось. Зразумела, зноўку уж не зразумела, чаму мы тут апынуліся ад Стыма да жабкі. Так, ну я говорю пра крамы, што на адной вуліцы пастаў яшчэ некалькі. Ну, можа, мы просто паставім сваю побач, і да нас прыйдуць купляць гульні. Я вось такі падумаў, што павінна зрабіцца, каб я пайшоў на Amazon набываць гульню, а не ў Steam. Ну, тыпу, вось што павінны яны прапанаваць мне, каб я такі кінуў усе свае бібліятэкі. Так яны нават ЕГС табе ўжо прапанаваў бесплатныя гульні. Вось, да. ЕГС, пэўна, і тое лепей працаваў у гэтай галіне, чым Prime, і то вы паглядзіце, чаго ён дамогся за гэты час. Ну, таму што я скажу за сябе, бясплатныя гульні з ЕГС, ну, асабліва мне не цікавыя, таму што, ну, таму што я для сябе зразумеў, што у бясплатнае у цябе нашмат менш матывацыі гуляць. І калі я штосьці атрымаўлю бясплатна, то яно ў мяне будзе ляжаць у бібліятэцы, і я наўрад ці калісьці гэта нават адкрыю. Тыпу, ты разумееш, што калі табе нешта аддалі бясплатна, то
хутчэй за ўсё, ну не варта, да? Типу, некае гаўно. Не, Хто ну не будзе зусім, нормальную слухай, там гульню? GTA 5 Не, аддавалі ў свой час. ну, табе аддадуць бясплатна ці гаўно, ці нешта старое. Ну, неяк жа так атрымліваецца. Калі табе аддаюць сучасную гульню бясплатна, што ты пра яе падумаеш? Ну ты ж не падумаеш, што гэта так мне пашчасціла, гэта 100% падарунак, які ось я чакаў сёння ўсё сваё жыццё. Ну зразумела, ты такі, ну я ў сэнсе, што калі ты пра гэту гульню не чуў, ну, ты не накіраваны, я чакаў, а просто бачу, што вось гульня, ты такі, так, пачакайце, яна ж выйшла ў гэтым годзе, і тут табе аддаюць бясплатна. Ты разумееш, што не сходзіцца тут нешта не тое. Яшчэ вось калі гаварыць за сябе, то я хацеў пагуляць у другога Алана Вейка, але ён выйшаў толькі у EGS. І здаецца, нават не збіраецца выходзіць у стыме. Не будзе яго там. І я разумею, што ну і значыць я ў гэту гульню не пагуляю. Я паважаю Сэма Лейка, я люблю што яны робяць. Я фанат Максаў Пэйнаў. Шкада будзе, канешне, калі Максы Пэйны выйдуць у EGS, таму што я пэўна таксама не пагуляю. Ну там Rockstar выдаўцы, здаецца, яны будуць. Не, ну у EGS яны будуць просто, ну, што так, ты сможаш набыць і ў Steam таксама. Ну вось, а Alan Wake 2 для мяне лічы, што ну ён не выйшаў на маёй пляцоўцы. Гэта як кансоль. Steam для мяне як моя кансоль, у якую я гуляю. У EGS я набываць гэта не буду, таму што так. Таму што да пашлі нахер, я вам скажу. Я гуляў у Alan Wake на EGS, і я апляваўся, пакуль я сабе его набыў. Яно настолькі неутульнае, настолькі некамфортна. Я набыў гульню, я заплаціў за яе шмат грошай, да? Я заходжу на эту платформу. Я хачу, вось заходзіш ты на старонку гульні ў Steam, якую ты набыў. У сэнсе не старонку гульні, а ў бібліятэку. Ты глядзіш, што ты ўжо набыў, там все паказана, вось яна хутка будзе даступнасць, і ўжо можна паставіць, вось колькі вы гулялі, а вось новыя абнаўленечкі, можаш карцінку вялікую паглядзець, можаш паглядзець тое, сёе, каментары, усё, ты разумееш, усё пра эту гульню. А заходзіш у EGS, там просто гэта відарысік таго, што вы набылі Алана Вейка, я думаю, ну зараз зайду на старонку, гэта ну сваю бібліятэкі, пагляджу, што, як, дзе, націскаю, она просто запускае гульню, ўсё. А налады хоць якія-небудзь, можна за што-небудзь з вами? Не, ўсё, ідзі ў арэх, ідзі гуляй. Ну, типу, яны нібыта таксама не разумеюць, што вось гэты анбоксінг гульні, ён таксама важны. Ну, это ж таксама частка, да? Калі ты нешта новае набываеш, зняць, дастаць з упаковачкі, это ж таксама. Я не кажу, што гэта абавязкова, але ну, гэта ж частка, гэта частка ланцужка, это цыгляначка маленечкая у сцену таго задавальнення. Вось, і это все эти моманты нельга упускаць. Вось, я кажу, EGS, мало того, што паспрабуй набудь, потым ніякага комфорту, просто запускаеш, вось просто механічны працэс запуска гульні. Нібыта я просто набыў гульню, сабе паставіў на комп, просто экзэшнік націснуў і ўключыў. Типу, навошта мне гэта пракладка паміж гульнёй і мной у выглядзе нейкай незразумелай крамы. Неяк так, караці, ўсё выглядае, потому з тым топ, малайцы, все, ГБ, ну... І што ён там 30% ён бярэ з гэтых распрацоўшчыкаў. Каго з нас гэта хвалюе, як геймеру. Вось такія мы меркантыльныя такія паскуды. Сёння только абы гулі гуляць. Слухай, давай яшчэ я апошняе, пэўна, што раскажу пра Rockstar і GTA 6. Потым пяройдзем да КЦД, Ававіда, і на гэтым, пэўна, будзем закругляцца. Давай, ляпі. Добра, глядзіце. Ужо, пэўна, з вялікай верагоднасцю GTA 6 выйдзе ў гэтым годзе, хутчэй за ўсё у лістападзе месяц, таму што там усе максімальна актыўна адтуль з'язджаюць куды-нибудь падалей, каб паспець прадацца, таму што выйдзе GTA 6, і гэта лічы, што увесь свет кінецца яго купляць. Там кажуць, што гульня каштавала у прадакшане амаль 2 мільярды баксаў. Я не разумею, куды пашлі гэтыя грошы, па правдзе кажучы, але... Яны ж рабілі колькі гадоў. Ну, тыпу, гэта магчыма.
Чаму не? Ну добра, пакуль што не пра гэта, пра тое, што 2 мільярды, что не подумал. Ты таки сказал, я говорю, да, нормально. Потом, какой же есть нормально. О, ну, не, ну это, конечно, эмоционально. Ты думаешь, что Ведьмар 60 миллионов, Тикульги там 80, 2 миллиарда, нормально. Кампанія Rockstar Games рыхтуецца зрабіць гульню Grand Theft Auto 6 наступнай вялікай платформай метаверса. Ты, пэўна, ўжо і забыўся пра метасусветы. Ужаю это слово. Ну. І то, як Марк Цукерберг гады 2 таму намагаўся метасусвет зрабіць, дзе там безногтавый аватар, нешта лётаў паліганальны. Марк Цукерберг быў. Ну, крацей выглядала гэта ўсё даволі страшненька. Ён убухаў туды 10 мільярдаў ці нават больш баксаў. З гэтага нічога не атрымалася. Інвестыцыі згарэлі. Зараз галоўная тэма для Марка Цукерберга штучны інтэлект, але пра гэта як-небудзь наступным разам. Дык вось, Rockstar хоча, каб GTA 6 стала найвялікшай платформай для гэтага метаверса. Гэта будзе не проста найбуйнейшы запуск відэагульні дзесяцігоддзя. Гэта стане спробай трансфармаваць GTA з папулярнай серыі гульняў у сапраўдную платформу для крэейтараў. Гаворка пра тых крэейтараў, якія ствараюць усялякія досведы у Майнкрафце, у Роблаксе, у такого кшталту гульнях, дзе ты можаш нейкімі модамі ці просто гульнявымі механікамі ствараць нейкія сусветы, серверы і на іх запрашаць другіх людзей. Цікава, што на дадзены момант гульня GTA 5, выпушчаная 14 гадоў таму, дагэтуль застаецца самай праглядаемай гульнёй на Твічы, што паказвае велізарны патэнцыял для працягу. Што, нават серыі. Больш за доту і Counter-Strike? Ну, можам зайсці на Twitch, я не ўпэўнены, но здаецца, дзякуючы усялякага кшталту. Так, як іх тут сарціраваць? Ну так. Ось, глядзі, ну падзівіся, што робіцца. Ліга Легенд. Это топы ці што? Так, гэта Ліга Легенд. Колькасці зараз гледачоў. Ну, Ліга Легенд, ну, магчыма, тут просто нейкі турнір ідзе. Ну так, гуляюць. Не, лол таксама заўсёды шмат было. Ну, карацей, да, гэта што такое Teamfight Tactics? Я нават не ведаю, што это за гульня такая. Teamfight Tactics. 3,2 мільёны фаловераў. Што? Добра, чаму тут яшчэ дзяўчынка гэта з серыяла па лолу Аркейн. Ну добра, гэта цікава, але давай вернемся да GTA. Вось, Rockstar вядзе перамовы з топавымі стваральнікамі контенту для Roblox і Fortnite, а таксама з дасведчанымі крэейтарамі GTA, тымі, хто ўжо стварае нейкія свае серверы, нейкія вось гэтыя ролплеі, што там яшчэ там робіцца ў гэтым свеце неафіцыйных сервераў GTA, гэта просто нейкі цуд, што яны там ствараюць. Вось, крэейтары змогуць мадыфікаваць гульнявое асяроддзе і актывы, каб прыўнесці уласную інтэлектуальную творчую, а магчыма і інтэлектуальную нейкую уласнасць у віртуальную пясочніцу GTA. То бок GTA 6 гэта будзе як сюжэтная гульня, гэта будзе хутчэй за ўсё просто замануха у GTA онлайн, якая ўжо будзе, ну, вось гэтым метасусветам, у якім ты зможаш ствараць усё, што толькі захочаш. Ходзяць нават чуткі, што магчыма гэтыя дзве гульні будуць прадавацца асобна, каб зарабіць і на тых, хто... Таму што калі, наколькі я памятаю, GTA 5, калі выходзіла, онлайн там адразу ж быў, табе нічога даплачваць за гэта не трэба было, ты там мог нейкія баксы віртуальныя набываць, каб набываць нейкую маёмасць унутры гульні. А тут могуць выпусціць асобна GTA 6 і асобна GTA онлайн, і такім чынам зрабіць яшчэ больш, чым проста выпусціўшы адну GTA 6 за умоўныя умоўна бандл, за умоўныя там 100 баксаў, ці колькі яны хочуць садраць за сваю
вельмі дарагую гульню. Вось пра тое, што гэта вось будзе такі метаверс, кажуць 3 інсайдеры розныя, ніяк не звязаныя адзін з адным, і яны прасілі захаваць ананімнасць для абароны вось сваіх дзелавых зносін з Rockstar. То есть менавіта тыя, каго яны запрашаюць на гэтай сустрэчы, пра гэта штосьці такое і расказваюць. Папулярная мадыфікацыя для GTA 5, якая дазваляе гуляць і ствараць вуха. Старасць стрэльнула. Ёсць такая папулярная мадыфікацыя 5M, якая дазваляе ствараць нейкія свае сусветы на аснове GTA 5, далучацца да мультыплеерных сервераў. Яна ўжо зараз бярэ плату за падпіску ў памеры ад 25 до 100 баксаў у месяц. То бок мадэль працуе, і пэўна Rockstar хоча, каб гэта мадэль працавала для яе афіцыйна, таксама ўвесці якую-небудзь падпіску за свае вось гэтыя будучыя серверы. Крэатары ўжо зарабілі $мільёны, прадаючы карыстальнікам такія падпіскі у адмен на ўсялякія касметычныя прадметы і прыярытэтны доступ. І можна лічыць, што GTA зробіць нейкую мадэль, не GTA, а Rockstar зробіць нейкую мадэль, дзе будуць дзяліцца шэр, ну, па прынцыпу Ютуба, умоўна, што ты будзеш ствараць нейкі контент, і людзі на яго будуць падпісвацца, яго будуць набываць, і частка грошай будзе ісці Rockstar, частка вось усім гэтым крыэйтарам. Вось, Rockstar ужо раней набыла кампанію гэтага стваральніка 5M у 23-м годзе, ну, што ўжо, я думаю, очевісце сігналізуе пра тое, што яны зацікаўленыя у такога кшталту эксперыментах, як GTA Roleplay, і можна чакаць, што сапраўды GTA 6 будзе нейкай такой бомбай у свеце метаверса. Гэта будзе новы Fortnite, новы Minecraft, новы Roblox, 3 ў адным, і улічваючы, што яны пэўна ўклалі $2 мільярды ва ўсё стварэнне гэтай гульні, то гэта будзе, ну, гульня мінімум 10-годдзя, пэўна, па значнасці, прынамсі дакладна. Што там будзе на выхадзе, спадзяюся, што пабачым, што мы зможам пабачыць ужо ў лістападзе, таму што ёсць верагоднасць, што GTA 6 спачатку выйдзе на кансолях і толькі пасля нейкага перыяду выйдзе на ПК, як гэта было раней. Але я спадзяюся, што такой памылкі ўсё ж такі не дапусцяць, таму што на ПК значная колькасць гульцоў і значная колькасць тых, хто гатовы заплаціць у першы дзень, і хто будзе гатовы... Яна дакладна будзе на кансолі, так гаварылі. Толькі на кансолі? Ну не, на ПК яна выйдзе, але потым. Ну, зразумела, так. Яны не адмаўляюць, это я чытаў дакладна, яны не адмаўляюцца ад этой такой же логікі. Зразумела. Ну, вось, карцей, чакаем GTA 6. Будзем дзякаваць кансолі халопам за бета-тэст. Вось, паглядзім, што з усяго гэтага атрымаецца. У мяне ўсё. Ну, GTA, што... Ну, GTA, сапраўды, гэта, видиш, такі феномен столб этого самого геймдеву. Таму што, па-першае, на іх жа зараз арыентуюцца, якую кошт яны выставяць на гульню, каб, ну, тыпу, это яны могуць прабіць там столь, да, паказаць нейкі ўзровень. І хто бы, што бы, там, якія гульні не рабіў, не выходзілі, як толькі выходзіць GTA, сказать, так, идите все покурите. Мертвый сезон, ну так. Все, просто на улицах, на дворе никого нема, на улицах нема машин, нема людей. Перекати поле. Перекати поле по всех городах. Это вышло GTA 6. Як бы мы не ставились, як бы вы не лечили себе там супер геймерам, які гуляют только в самые интеллектуальные гульни, а GTA это некая там, не ведаю, что это гульня, якая продастся больш за ўсіх, і это можна до бабки не ходить. Это калі там, ой, Call of Duty, это ж кино, это говно, это просто шутан. Ну, ён там можа быць кино, говно і шутан, але кожны раз, калі выходзіць Call of Duty, она продаецца
десяткамі просто мільёнаў асобнікаў і зарабляе яшчэ больш долараў. Так што, ну, як бы, то же самае пра GTA. Мы можам цалкам по-рознаму ставіцца да гульні. Будзеце вы гуляць, не будзеце гуляць, але немагчыма не сказаць пра тое, што гэта, канешне, ну, это феномен. Это, напэўна, адзін з самых знакамітых і вядомых сеттынгаў і гульнявых франшыз, у прынцыпе. Нават па-за межамі гульнявой індустрыі і гульню ўвогуле. Добра, што я хацеў? Ну, напэўна, проста хацелось бы адзначыць, што калі у нас такі гульнявы гэты самы слот, сказаць пра Vote, гульню, як яна з'явілася. Я як са сваім London the Capital of Great Britain назваў Vote, думаючы, што, ну, амаль трапна, амаль правильно называю, пакуль мне не написали в комментариях, что, боже, я усё терплю, весь твой английский, всю твою английскую мову терплю, але Vote гэта уже перебор. Vote, значит, это RPG ад Obsidian, тых самых Obsidian, не тых самых, даволі гучно сказать, напэўна, все ж таки тых самых, у нас не ўсе гледачы, не ўсе геймеры настолькі паглыблены ў тэму гульняў, каб ведаць усіх распрацоўшчыкаў, тым больш Obsidian. Obsidian такая сярэдняя, на мой погляд, даволі сярэдняя кантора, якая робіць грунтоўныя працы, цікавыя, можа быць, не AAA, да, не высокабюджэтныя і не тыя, якімі захапляецца ўвесь свет, але робяць даволі такія, паўтаруся, грунтоўныя і неблагія працы. І, значыцца, апошнімі аднім з апошніх праектаў іх была такая RPG заметрычная, як алдовая, сплаў Baldur's Gate і Icewind Dale, была Pillars of Eternity. І, значыцца, такая сапраўды алдовая, сапраўды такая старыкоўская, з прыдуманым сусветам, изометры, шмат тэкстаў, шмат нейкіх характарыстык, то бок не самая прыязная да казуальнага геймера, скажем так. То бок чалавек, які бы сеў за яе гуляць, і яна бы магла падацца нуднай, можа, недзе, таму што там шмат што трэба, паўтаруся, шмат тэкстаў, трэба і чытаць, і глядзець, і гэтыя характарыстыкі падлічваць. Тым больш там вялікія, наколькі я памятаю, былі, яна была, божачки, з головы са слова вылез. Карацей, яна была, там трэба было збіраць групу, і там было шмат персонажаў, за ўсімі трэба было сачыць, і характарыстыкі, і гэта ўсё разам даволі складана. Значит, у гэтым сусвеце яны вырашылі, чаму б нам не стварыць таксама ролевую гульню, але ўжо з экшн-элементам, то бок з выглядам, як ты бачыш, ад першай асобы, з такім стралянінай, ну, яна насамрэч, я ўжо паспрабаваў, яна насамрэч такая даволі актыўная і баёвая, як вось так яна і выглядае. Гульню яны рабілі доўга, гульню яны рабілі там ледзь не з 18-го года. Недавно там дырэктрыса, гейм-дырэктар асноўны іх канторы, яна распавядала, што яны ледзь не 3 разы мянялі канцэпцыю, там перазбіралі гульню, і калі, як яна кажа, што ў камандзе, калі у вас там 85 чалавек, вось так вот, калі яны ўжо амаль што былі гатовыя пачаць рабіць, ужо пераходзілі са стадыі прэ-прадакшна ў прадакшн, мянялася цалкам канцэпцыя. І ў гэты момант, кажа, это вельмі складана, пакуль вы як бы перарабляеце канцэпцыю, думаеце новую, і чым заняць вось гэтых 85 чалавек, якім нешта трэба ўвесь час гэта рабіць. Ну, таму што, зразумела, гэта, дарэчы, яшчэ Шрайер казаў, адна з прычын, чаму так шмат выдаткоўваецца грошай на распрацоўку. Вельмі вялікая праблема, што ты хочаш сказаць? Цягука няма. Я кажу, што гэты персонаж чамусьці выглядае як пласцелінавай. Ну, гэта моя адна з уваг, што мне не вельмі падабаюцца ні персонажы, ні NPC, ні шмат што там намалёна, яно вельмі нейкае стэрыльнае, яно нейкае ўсё такое
ну не натуральная дзіўна, конечно, казаць пра намалёваныя гульні. Мгм. В прынцыпе, вось, але яно занадта нейкае штучнае ўсё там. І гэта крыху так адштурхоўвае. Ну, гэта можа яшчэ простыя колеравую гаму такую яркую. Колеравая гама таксама можна, я бы запісаў таксама ў мінус да гульні. Дык вось, яшчэ Шрайер, я памятаю, казаў, што адна з вялікіх праблем з тых самых раздутых бюджэтаў, з гэтых вялікіх высокабюджэтных гульняў у тым, што вось гэта вот менеджерства, яны часта буксуюць працэс работы і могуць проста месяцамі супрацоўнікі нейкія прасіджваць, да? То бок яны маглі бы нешта рабіць ці яшчэ нешта яны могуць, вось з-за нейкага няўдалага менеджменту бывае так, што шмат хто проста сядзіць на акладзе і ён там па паўдні, па дзень, 2-3, там нейкія людзі, якія зарабляюць не $50 там у дзень, да, яны сядзяць, нічога не робяць. Таму часта бывае, што бюджэты зарплатныя якраз такі зарплатнай часткі вельмі раздзьмутыя, паўлічваючы, што у нас гульні робяцца не месяц, а гадамі. Вось. І, значыць, яны з 18-го года вось так вот мянялі некалькі разоў і прыйшлі да таго, што стварылі тое, што стварылі. Гульню сустрэлі даволі... Я бы не сказаў, што я добра сустрэлі. Усе рэакцыі, што крытыкаў прафесійных, што геймераў, геймера таксама там цяжка сказаць, таму што там полюс вельмі амплітуда адказаў вельмі вялікая ад поўнае гаўно да ледзь не, што гэта адзіны шэдэвр на ўвесь свет за апошнія 10 гадоў. Але ж у асноўным усе сышліся ў меркаванні, што гульня зроблена няблага, то бок нармальна. Яна зроблена нармальна, у ёй ўсё нармальна працуе, але нічога новага і яна проста гульня. Яна нічым не можа да сябе прывабіць і нічым не можа здзівіць геймера. Напрыклад, у адрыве ад Evote можна сказаць, што ў гэтым нічога кепскага, да? Калі робіцца проста нармальная гульня, гэта добра таксама. Мне падаецца, і проста не пашанцавала выйсці у такое в акно, калі ў цябе з аднаго боку балдура выйшла зусім нядаўна, а з другога боку у цябе вось ты выходзіш у той жа месяц, калі выйшаў КЦД другі. Так. І тут параўноўваць зразумела ж будуць, хоць і гульні крыху розныя, але не ад нейкіх параўнанняў і такога, ведаеш, планкі гэтай цяжка адбіцца. Пра кейсідзі, дарэчы, таксама ёсць у мяне такая заўвага, што я гуляю такія, там, напрыклад, нешта адбываецца, нейкая там сітуацыя ў горадзе, у Evote, ляжыць чалавек, труп, каля яго стаіць там стражнік, і нешта там і ляжыць, напрыклад, зброя, і зразумела, што ў гэтай сцэне, значыць, гэта чалавека нехта забіў, вось ляжыць зброя, якой яго забілі, і стаіць стражнік. І я просто падыходжу, бяру гэты меч і ухожу. І 0 рэакцыі ад NPC, ад усіх. І я такі адразу вспоминаю Кейсідзі, Kingdom Come Deliverance 2, які вось толькі недавно скончыў. І за такую сітуацыю мяне бы паўгорада бы лупцавала палкамі, або бы яшчэ таўро на шыю павесілі, набілі за тое, што скрава. Можа быць, і ўвогуле на шыбеніцу адправілі. То бок пра рэакцыю. І я такі, і ведаеш, не ўсе гульні, зразумела, павінны даваць такі фідбэк, ніякіх пытанняў, але гэта вельмі такі момант, які выбівае такой чорт. З паглыблення, з імерсіўнасці і з веры ў тое, што, ў прынцыпе, адбываецца. Дзе ты знаходзішся, так. Да, у Кейсідзе гэта, за гэтым, канешне, зусім іншае ўспрыманне. Дык вось, вот яны зрабілі, выйшла, і кажуць, яна як бы нармальная, але ж вось нічога новага, і вось яна неблагая ралёўка, і ўсё. Добра, давайте будзем глядзець, давайте пагуляем. Я, значыць, пагуляў. Гадзін 5, напэўна, пагуляў. Даволі так павярхоўна, што калі магу што сказаць, яна мне не падабаецца стэрыльнасцю і стылістыкай. Вось стылістыка, па-першае, з гэтых колераў ядавітых, ад іх стракатых. Мне не падабаецца. Мне проста гэта, канешне, густаўшчына, безумоўна, пытанняў 0. Але ўсё выглядае як нейкі мульцік, і ты ні ў што не верыш.
Ну ты просто не верыш у іх, яны вельмі вылізаныя персонажы, это нейкі нетфлікаўскі серыал, разумееш, там усё чыстае, усе нейкія прыгожыя, нафарбаваныя нейкія з укладкамі прычосак, усе такія салодкія у дубкі у срачкі аднаго цалуюць. Ну ты бок ты такі ну каб збавіць колераў, дадаць брутальнасці, дадаць такого дарк фэнтазі, каб там ёсць і смерці, і паўстанні там, і пра імперыю, пра гэта ўсё. Ну вось дадаць бы яшчэ дух гэта ўсё, потому што не верыш, там імперыя, паўстанне, мы раней жылі, смерці там нейкая. А так просто глядзіш, там усё такое разнакаляровае, вясёлкавае, і ну яно адно з адным ну ніяк не вяжацца. Ты мне вельмі цяжка паверыць у гісторыю, і сюжэтна адна з заўваг, што у людзей, у аглядчыкаў, што аглядальнікаў, што сюжэт слабыя. Ну там сапраўды неяк усе гісторыі, квесты, яны такія нейкія абыякавыя. Ну тыпу яны ёсць, ну настолькі ну не то што ты не верыш, ты просто я скіпаю большасць нейкіх там гэтых квестаў, але бярош іх таму што ну таму што трэба нейк браць квесты, каб атрымліваць экспірыенс і ну паляпшацца. А што датычыцца ну і стылісткі, паўтаруся, што я скажу, вось даць бы вось гэтага дарк, даць бы нейкай вось цемры, вось нейкага такого было бы лепш, каб зброя выглядала больш натуральна, каб ворагі былі нейкія неўзітыя дракончыкі, да, нейкія яшчуркі. Ну неяк даць больш натуральнасць, ну натуральнасць так самая фэнтэзі, ну даць нейкай такой цемры, менш колераў, было б лепш. Баёўка, ну баёўка прыкалдэсная, мне спадабалася. Вось баёўка прыкалдэсная. Вось гэтымі се я, конечно, яна вельмі актыўная, хуткая, і там сапраўды трэба кантроліць бой. Гэта не які-небудзь, не гэта не Dragon Age, Велгард, дзе таксама была хуткая баёўка, але там па суті там просто зацюкваеш, ты просто чакаеш моцны удар, ухіляешся ад моцнага удара, жоўты можна адблакаваць і ўсё, далей ты просто цюкаеш, твае напарнікі памерці не могуць, выкарыстоўваеш іх скілы, ну караце, яно як бы ўсё так, але вельмі складана памерці нават на высокім узроўні складанасці у Велгард. Тут баёўка хуткая, хоць я ўзяў не мага, я ўзяў звычайнага, як кажуць, это самае. Ёсць жа жарт пра тое, што 50% тых, хто гуляе ў D&D, бяруць чалавека рыцара мечніка і называюць яго Боб. Ну тых, хто першы раз гуляе, ну умоўна, да? Жарт пра тое, што ну, стандартны набор палова людзей, якія гуляюць у ролевыя гульні, просто бяруць чалавека, мужчыну, рыцара і называюць яго Боб. Я ўзяў, там нельга выбраць расу, але там можна выбраць, ну, расу нельга, там знешні выгляд, там адні грыбы. Это ўвогуле я з выбора з персонажа я ашалеў, што там нейкі. Ты можаш зараз у Telegram мне там ёсць у мяне скрын, як я рабіў, што там можна, якія выбраць грыбы. Зараз табе скіну. Карацей, там нейкія адны грыбы. Это ўсё выглядае вельмі дзіўна, і ты такі, ну я сапраўды, а тут ёсць людзі. Тыпу просто з выраза без гэта, як оно страшна выглядае. Карацей, гэта зноў-такі пытанне да візуальшчыны. Баёўка спрытная, баёўка і ў мяне са шчытом з сякеры, я спачатку думаў, ну дык неяк лёгка, там шчытом адбіўся, сякеры ударыў, там, ну, месцам цяжкавата, нават не паміраў, пакуль не сустрэў сапраўды складаных ворагаў, якія там з 2 удараў мяне ўкладвалі, і ты такі, а што адбываецца? Ну, я ўзяў, зразумела, высокі ўзровень складанасці, і там, тыпу, іх там 3-4, яны не стаяць, не чакаюць, тыпу, адзін б'е ў цябе спераду, ты паказваеш, што ўжо другі ззаду наносіць удар, а каб адблакаваць удар шчытом, трэба стаць да яго тварам, ці адбегча, яшчэ нехта можа зверху па табе пуляць з лука ці магіяй. Ну, скажем так, складанавата. У цябе ёсць напарнікі, ты імі не кіруеш, як у Dragon Age, зноў-такі, але і як у Dragon Age ты выкарыстоўваеш выключна іх скілы. То бок ты глядзіш, на кагосьці пацэльваеш, націскаеш там адпаведную кнопачку, і твой напарнік там, будь ён там лучнікам, ён стрэліць.
Але ў адрозненне ад Dragon Age яны могуць не то ж памерці, яны могуць выпасці з бою. То бок іх могуць яны могуць губіць прытомнасць праз перавышаную колькасць атрыманага пашкоджання, і тады ты застанешся адзін. Як бы гэта таксама вось мы бачым кадр, гэта ну ось ты можаш нават калі паглядзець выбар варыянтаў фейса, там ну там няма нармальных. Там усё з нейкімі грыбамі. Ты упаў у лесе, заснуў п'яны і прырос да пня. Нешта некая такая гісторыя. І вось это все пытае да візуальшчыны. Так што можна нейкім такім падсумаваць, што баёўка сапраўды неблагая, паглядзім, што будзе далей, можа далей я хутенька, як это часта бывае у падобных гульнях, пакуль ты малы і развіваешся, оно ўсё такое яшчэ складанае, недзе там пакуль ты набудзеш сабе новыя даспехі, новую зброю, ворагі яшчэ разнастайныя. Можа быць, праз 10 гадзін я ўжо буду бегаць з топавым шчытом і з топавай сякерай, і мне ўжо ніхто нішто не зможа нічого зарабіць, і тады гэта будзе цалкам нецікава. Вось, і што мог яшчэ дабавіць, цікавы момант пра раманы. Яны цалкам адмовіліся ад раманаў. Яшчэ і дадам пра дыялогі. Галоўна не забыць, важна, самае важнае. Усе гульцы такія з імем раман такі чорт, і зноў колькі можна. Значыцца, раманы, то бок любоўныя сувязі яны скасавалі, іх тут няма. І матывавалася гэта проста, што на гэта да халеры часу трэба марнаваць. І я такі, ну нічого страшного. А потым я ўспомніў каментарый, мне пісалі пад аглядам па Dragon Age, які я вельмі нагаварыў про то, што гэта сімулятар спаткання, а не ролевая гульня. Мне написали, што як бы у Dragon Age таму і гулялі, што там ёсць те самыя спатканні, раманы. Я такі цікава. Оказывается, людзі ва ўсім свеце гулялі ў Dragon Age таму, што там якраз таки можна рамансіць іншых персонажаў. Я даю, добра. Окей, не, я не буду адмаўляць того момента, што ў першым Dragon Age мы ўсе рамансілі эту, як я, боже, забыўся. Уже забыў, уже стары. Я не падкажу, я не ведаю, я не гуляў у Dragon Age. Я пачынаў першую альбу. Мориган, там такая ведьма такая фанеберыстая была. Першая, дарэчы, калі будзе жаданне час, з часам це, конечно, праблема, таму. Табе ў сучаснай гульні хоць бы пагуляць, што табе там той Dragon Age яшчэ раіць першыя 15-гадовыя даўніны, даже нават ужо больш. Значыцца, раманаў няма, таму што складана рабіць, і я такі, вось можна рабіць гульні, якія, аказваецца, і не абавязкова там, каб усе шпанькаліся і не рабіць з гэтага нейкую святую карову, нібыта праз гэта толькі гульні прадаюцца. Па-другое, што і наконт продажаў, што прадалася, яна ж выйшла адразу ў Game Pass, але пры гэтым нібыта няблага прадалася. Пісалі, што ў дзень рэліза, гэта важна, што не ў дзень рэліза, не у продажах за тыдзень, не за месяц, а ў дзень рэліза яны нібыта былі на першых месцах там у Steam, у Англіі, Францыі, ЗША. Але я думаю, у дзень рэліза, напэўна, ўсё ж такі даволі складана не быць першым, не прадавацца, калі ў гэты ж дзень нічога ў прынцыпе больш не выходзіць, да, і так атрымаць першае месца па продажах не так і складана. 17 000 агульна самы топавы онлайн быў. Я правда, сёння не правяраў, але гэта быў адзін з першых дзён. Дарэчы, у Кейсідзе дагэтуль 150, там нешта на выхадныя у нядзелю, 20 дзён прайшло, 170, здаецца, там тысяч онлайн. Дагэтуль людзі гуляюць, дагэтуль людзі праходзяць, а вось увогуле было 17 000, зараз не скажу, не паглядзеў. Глядзець не буду, таму што у мяне зруйнуецца інтэрнэт і ляжа наша трансляцыя. Наш запіс. Вось. Што самае важнае, што самае важнае пра агляд Evolved. Пра Evolved, ёкарны бабай. Даруй той самы глядач, які мяне адчытаў за тое, што я называў Evolved першы раз. Дыялогі. Гэта, напэўна, самая моцная частка гульні. Гэта той самы Obsidian, які калі... Дыялогі. Той самы Obsidian, які калісьці рабіў New Vegas, Fallout, і я бачу, 19 000 топавы. То бок нават расце крыху, да? Да выхадных 19 000 расце. Калі 18 числа. Яно ўжо падрасце.
троху, конечно, Значит, не рекордны. не, так это самый, это топ-19, это же за неделю. Самый высокий онлайн на неделю заўсёды. Ну, в выходны дзень, і людзі гуляюць, ну, гэта зразумела. Бо зараз тыдзень будзе падаць. Дыялогі, гэта той самы Obsidian, які рабіў калісьці New Vegas Fallout, той самы Fallout New Vegas, які адзін іх хваляць за шырокую ролевую сістэму адыгрышу, за тое, што твой выбар сапраўды на нешта ўплывае і што сітуацыя, ну, вакол усё змяняецца у залежнасці ад твайго выбару. Я, ну, нават у параўнанні з Dragon Age я ўвогуле маўчу, таму што я пісаў тэлеграм, што я за першую гадзіну у Evote убачыў больш варыянтаў выбару ў дыялогах і наступстваў сваіх выбараў больш, чым за ўвесь Dragon Age Wildguard за праходжаны 50 ці 60 гадзін ролевай гульні, про якую яны казалі, што там вы просто там будзе столькі ўсякіх наступстваў вашага выбару, што вы просто адшмырэеце апошнія валасы з галавы павылазяць. Вот, значит, Evote яна мяне ўразіла адыгрышам, полюсами, ну, амплітудамі ад суперпазітыўнага чалавека да супернегатыўнага, то бок варыянты рэакцыі на просто на адзін сказ могуць даходзіць да 6 радкоў на выбар, што можна адказаць чалавеку, прычым і адмысловыя якія варыянты з'яўляюцца у залежнасці ад палепшаных тваіх нейкіх умеласцяў ці характарыстык, нейкія нейтральныя, нейкія яшчэ у мяне яшчэ выбраць, і ты разумееш, што яно сапраўды на нешта ўплывае. Там ужо у пачатку я рабіў некалькі выбараў, якія паўплывалі на тое, што там, ну, ці я не з кімсьці біўся, ці нешта пайшло, ці людзі не так па-іншаму рэагуюць, ці на мяне рэагуюць неяк па-іншаму, мне гавораць пра нейкія сітуацыі, і я такі, ну, это ролевая гульня, вось так яно і павінна быць у ролевай гульні. Ну, ты адыгрываеш, это адыгрыш. І гэта прикольно. Я прям такі, ну, гэта пакуль, напэўна, адзінае, што, потому што там ж логіка такая, што гэта імперыя, і гэта нейкія там землі, і ёсць вялікая імперыя, і вы эмісар імператара, то бок там не пасланец нейкі там чалавек адказны ад імперыі, ты адпраўляешся на гэтыя землі, прылятаеш туды, а там, значыцца, чума, разборкі, і нешта з гэтым усім трэба рабіць. І я такі падумаў, а вось і буду адыгрываць я вернага сына імперыі, і ўсіх тых бандюкоў возьму і там буду это самае, на шыбеніцы буду адпраўляць, такі карнік. І ў мяне сапраўды даюць такую магчымасць. То бок, калі у Dragon Age, зноў-такі паўтаруся, это мой любімы прыклад. Пра Dragon Age былі праблемы, што там самы агрэсіўны адказ, як ты можаш агрэсіўна адрэагаваць на падзею ці на персанажах, это нейтральны. Тыпу, мне гэта не цікава, ці, ну, я не ведаю, што і сказаць, гэта ўжо як бы лічыцца вельмі агрэсіўны адказ на нешта тое, што адбываецца. Тут ты можаш просто, тыпу, я вас тут усіх зараз ну, тыпу, можна просто любой дыялог скончваць нават самым пазітыўным чэлам, просто завалі сваю то бок, хочаш быць мудаком, кай ласка, хочаш быць які дыпламат, на табе варыянт, хочаш, ну, там і розны, і мне вось гэта кайф, гэта вось тут плюс. Пакуль што гэта адзінае, што, ну, прям выцягвае, яно дае мне магчымасць адыгрываць гэтага персанажа, я магу ісці праз квесты, праз гісторыю з адыгрышам, а вось астатняе, конечно, візуалкай вельмі міма мяне, вельмі. Вось, ну, слухай, ну я паглядзеў, колькі гэта каштуе, ну, з каштуе як самалёт. Аповеду. Так, я падумаў, што на зніжцы, пэўна, можна будзе ўзяць як-небудзь пагуляць. Ну, таму што і баёўка сапраўды мне... Геймпас. Не. Я разумею твои складаныя стасункі з геймпасам. Але, слухай, падумай, геймпас. Зараз гэты Evote. У маі будзе Doom The Dark Ages. Ну і все, а што трэба? Atomfall будзе ў геймпас. Гэта RPG пра... Ну, не, ну я ж не кажу, што ты абавязаны, я просто кажу, што, ну, буду... Для мяне мінімум, я ўжо бачу, колькі я наэканомлю, нават просто на гэтых 3 гульнях, я ўжо пэўна таб'ю сабе усе, у гадавую падпіску на геймпас. Цалкам верагодна. Вось, ну, такая нятанна каштуе. Так, па вялікай зніжцы праз годзік можа і паўна. Што?
Яна вельмі дарагая, і гэта яна першая, як толькі з'явіліся кошты, і гэта ўсіх уразіла. Тыпу, блин. Мы, конечно, разумеем. І этот гейм-дырэктар сказал, дарэчы, што нават пры онлайне ў 19К адзначу, што яны задаволены продажамі. Ну, а что яны яшчэ Типу, табе я скажуць? Мы незадаволеныя продажамі. Мы больш не будзем у геймпасе выпускаць. Геймпас гаўно. І ўсе такі, Я не ведаю, як сказаць, што я згодны, цалкам згодны, так можа быць. Просто неяк звычайна, калі ці маўчаць просто нічога не гаворыць, як Dragon Age, калі абасраліся, яны просто нічого не гавораць пра продажы. Але тут таксама, яны як бы задаволены, але лічбы хутчэй за ўсё нам не скажуць. Таму што лічбы не скажуць, тут зноў такі, яны задаволены адносна якіх чаканняў, з разуменнем таго, што гульня выходзіць у геймпас, і яны такі, добра, калі нас купяць 50 000 па ўсім свеце, таму што і так усе будуць гуляць бясплатна ў геймпас. Можа быць. Я табе скажу, што геймпас планка можа невысокая. Забівае гульнявую індустрыю. Ну-ка! Але я прапаную пакінуць гэта да наступнага выпуску, як і КЦД другое. Я і мае $10 за гульню ў месяц з табой не згодная. Я прапаную пра КЦД ўжо пагаварыць наступным разам. Магчыма, са спойлерамі, каб ужо можна было абмеркаваць неяк больш падрабязней, таму што часу не хапае. Насамрэч, мы з табой ўжо 2 гадзіны. Ўжо 2 гадзіны, все, я зразумеў. Якой кейсідзі мы яшчэ на гадзіну будзем распавядаць пра кейсідзі. Вось, таму вялікі ўсім дзякуй, хто даглядзеў гэты выпуск відзіка 52 да канца. Падпісвайцеся, чакайце наступнага, пагаворам пра КЦД2. Чакайце наступнага праз паўгады. У вас ёсць паўгады, каб пагуляць у КЦД2 і абмеркаваць, паслухаць абмеркаванне разам з намі. Вось, на гэтым будзем развітвацца. Вялікі дзякуй яшчэ раз. Рады зноўку вас пабачыць. Рад цябе бачыць зноўку на я цябе таксама. Мы зноў нават калі у нас мы ніякіх прагнозаў не даем. Мы сабраліся добра, не будзем ніякіх прагнозаў распавядаць, што мы тут зараз разнясем. Не, просто мы сабраліся і ўжо добра, ўжо дзякую, як кажуць. Дзякую вам, што паглядзелі. Я спадзяюся, вам спадабалася. Я кайфануў, даўно мы не збіраліся. Так што чакаем ад вас каментарыяў. Усіх рады бачыць, усім адкажам, і чакаем вас на прагляд наступных відзікаў і гульнявых навін таксама. Усім пакуль. Все, давайте.